Алло, алло, алло. Алло, алло, алло. No, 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 no. Алло. Алло, як мене чувати? Алло. Алло, алло, алло. Алло, алло, алло. Два маргінеза на стрімі. No, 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 no. Алло. Кльони маргінеза захопять Венесуелу. Наступним президентом буде читать по спасилці. Такс. Прывітанне тыя, хто ўжо паспеў далучыцца, напішыце, як вам гук, ці не пярдзіць, ці не базбусціць. Вітаю на нашым традыцыйным суботнім стрыме. Сёння вырашыў выйсці на YouTube. Дарэчы, адразу папярэджваю, што я перад стрымом паеў такія досыць вострыя макарошкі. Ну, як гэта прынята называць цяпер, рамен або рамен. Ось, слова рамен гучыць як нацмен. Насамрэч, альбо імя якога-небудзь рускага нацыяналіста. Ось, я з'еў гэтую хуету, і цалкам магчыма, што ў пэўны момант на стрыме мне прыспічыць вельмі моцна сраць. І таму вам прыйдзецца зноў ж такі пачакаць. Але пакуль што я атрымаюся. Вось мне трэба было хоць штосьці закінуць у свой страўнік. Атрымалася, што гэта была лапшычка. Таму што я трошкі падзаебаўся, я сабе засольваў ласось, і я яго кушаў прыкладна тыдзень, таму што яго сапраўды было шмат. І зараз там яшчэ засольваецца мяса для смажкі, для прасмажкі. І ў мяне была печаная курыца, і я як бы кушаў гэта ўсё паступова праз цэлы тыдзень, і мяне падзаябло трохі. Таму я вырашыў купіць сабе гэтую херню. Такс. Таму зноў ж такі я магу выглядаць трошкі потным і задрыпаным для вас зараз. Ой, бачыце гэтую хуйню? Гэта таму што я успацеў трошкі. Вострая сапраўды рэч, там немагчыма ўвесь соус выдавіць, таму што ты проста абсерышся на вачах. Я аднойчы па незнанцы проста ўвесь соус заліў. Гэта бульгур, па-мойму, называецца гэты рамен. Увесь соус заліў, давіўся, блядь, еў, плакаў, проста як быццам проста Лукашенко памёр, разумееце, я так моцна плакаў. І што найбольш кранальнае ў гэтай гісторыі, я пасля таго, як паеў, забыў нармальна памыць рукі з мылам, пайшоў у туалет і дакрануўся да свайго чэлеса. І гэта была найвялікшая памылка майго жыцця. Колькі гадзінаў пасля гэтага я стаяў пад душам і ліў халодненькую ваду на свой скручаны пеніс. Вы проста не ўяўляеце сабе. І я папярэджваю усіх хлопцаў, якія прыедуць у гэтую багамірскую Польшчу, купляць карэйскія прадукты. Будьце так бы мовіць у стане чуйнавання заўсёды. Выбачаюся за кашель. Смачна есці, да ўжо пакушаў, ужо ўсё у гэтым сэнсе зроблена было. Пішыце ў чат, прапануйце якія-небудзь тэмы для абмеркавання. Сёння будзем з вами размаўляць, абмяркоўваць навіны, глядзець відэа замоўленыя. Пакуль што замоўленых відэа, наколькі я памятаю, не было. Дарэчы, трэба закінуць спасылку з відосамі ў чат. Такс.
Так, а гэта мы даглядзелі, по-моему, уже. Так, гэтага тут быць не павінна. У нас $1 або 1 еўра ляжыць на банку пазняка. Але так, у прынцыпе, за грошы замоўленых відосаў няма. Які твой любимый класс у Террарии? Террария? Блять, гэта той Майнкрафт у 2D? Я не ведаю, там ёсць нейкія клясы. Я ў дзяцінстве калісьці гуляў у гэтую дрысню. Не тое, каб вельмі доўга. Я памятаю, галоўнае адрозненне ад Майнкрафту там заключалася ў тым, што ёсць босы усялякія. І гэтых босаў трэба ўмець валіць. То бок у Майнкрафце цяпер таксама ёсць босы, але яны нібыта самі павінны... Ты нібыта сам павінен за імі бегаць і іх забіваць там. Я не памятаю нават, як яны называюцца. Ёсць адзін, які сустракаецца ў пячорах вельмі глыбока, які яшчэ калі з'яўляецца, цябе цемра акутвае. А ёсць другі, такі трохгаловы. Ён, здаецца, неяк у адзе з'яўляецца нейкім чынам. Я ўжо нават не памятаю. У Тэррарыі былі босы. Яны лёталі так па экране, трэба было іх хуячыць. Візер. Так, візеры. Так, мне трэба яшчэ спасылку на відос у чат. Замацоўваем. Так. Меркаванне па перпетуму, я не ведаю, што гэта. Вітаю, прывітанне. А нахуя вы свае паведамленні з вітаннямі выдаляеце? Вы стыцеся, што за вами прыйдзе таварыш майор і зробіць з вашай задніцы торт, які можна будзе трахаць? Не, ну я ўсё разумею, конечно. Сам у Беларусі пражыў 21 год, можна сказаць. Так, трэба скінуць, даслаць у телегу, мабыць, і ў Дыскорд, што стрым пачаўся. Від прывітання, Язэп. Даўненька цябе не бачыў на нашых трансляцыях. Добры вечар. Текс і Дыскорд. У мяне ёсць як бы некалькі рэчаў, якія я хацеў абмеркаваць з вами перад пачаткам прагляду відэа. Але, мабыць, вас таксама нешта цікавіць, у вас ёсць час. Пакуль я раскідываю спасылкі, нешта у мяне спытаць. Пачалі стрым. Спадзяюся, вам усім спадабаўся навагодні этэр. Было шмат гасцёў, хто яшчэ не бачыў, вельмі раю звярнуць увагу. 6 гадзінаў контенту ляжыць на канале ў свабодным доступе. Дзень добры добрым людзям. Прывітанне, мозгавы суп. Дарэчы, падпісвайцеся на мозгавы суп. Там, канешне, перасталі выходзіць хайлайты. Магчыма, гэта неяк звязана з тым, што я перастаў стрыміць. Хаця, зноў ж такі, там не тое, каб вялікі быў перапынак. Усяго толькі тыдзень. І было шмат контенту на навагоднім стрыме, таму мозгавы суп. Ты павінен, я лічу, паднапружыцца. Так, давайте яшчэ у Тьютер закінем. Тут вось акурат я зайшоў у Тьютер, і Адрыан Занберг вельмі перажывае за лёс Мадуры, за тое, што было парушанае міжнароднае права.
Які Трамп злы чалавек. Трэба, каб дыктатары сядзелі, блядь, на сваіх задніцах, не соблюдаючы абсолютно ніякіх законаў цэлую вечнасць. Ну, чаго чакаць ад людзей, якія не ведаюць нічога ані ў эканоміцы, ані ў праве, пры гэтым без нікага хуя, блядь, валодаюць тытулам доктара. Гэта шмат кажа насамрэч пра гуманітарную адукацыю ў Польшчы і ў прынцыпе на захадзе. Так. Так, у Тьютер таксама закинули, выбачаюсь, я паўтаруся, я з'еў просто вострую лапшышку, блядь. І яна мяне просто не адпускае. Я буду кашляць перыядычна і, магчыма, у пэўны момант абасруся. Але я ўпэўнены, што любіць вы мяне ад гэтага не перастанеце. Тэкс. Цяжкія часы зараз, таму пакуль яшчэ не будзе хайлайтаў. Но я разумею, цябе моцна прыціснула навіна аб тым, што Вайтрекс памёр, але алілуя, ён у вас крос, добрыя навіны нарэшце. Я вось лічу, што насамрэч 26 год пачаўся вельмі правільна. У вас крос Вайтрекс. Мала таго, што ён у вас крос, ён яшчэ і набыў праз сваю фейкавую смерць $500 000 для украінскага бюджэту. Улічваючы, што доказамі ягонай смерці, доказам, дакладней, адным, блядь, ягонай смерці быў відос, дзе просто на яго дрон ляціць, а потым, тыпу, там склейка, і паказваецца, як гарыць машыну, у якую ён сядзеў. Усё. Украінскі скам, ён дайшоў да неверагодных значэнняў, прычым я здзіўляюся, няўжо Расія, вядомая на ўсім свеце як краіна шчырасці і адказнасці за ўласныя дзеянні? Да ніхуя. Просто іхняя сістэма працуе так, што яны не здольныя наёбваць. Яны здольныя наёбваць толькі амерыканскія мазгі, амерыканскія, заходнія, а пенсіянерак там вось вайсковых неяк не атрымліваецца. Украінцы, магу аддаць ім перавагу ў тым, што яны вывелі свой скіл скаму на вышэйшы ўзровень. Калі ты не проста наёбваеш расійскіх пенсіянерак, каб яны усе грошы, якія яны скапілі на сваё пахаванне, блядь, на фанерную труну закидваюць украінскаму просто чаліксу з Днепру, які працуе ў кол-цэнтры. Гэта адна справа. Іншая, калі ты наёбваеш, скаміш расіянскія спецслужбы відосам, блядь, на якім нават не паказана цела, не паказана нічога фактычна. Ты наёбваеш, і яно табе пераводзіць $500 000 $500 000. Блядь, за $500 000 адзін асобны чалавек можа жыць проста не працуючы. Вось сярэдні чалавек, які існуе на прасторах постсавецкай вось гэтай нашай супольнасці або проста ўсходняй Еўропы, можа жыць на $500 000 усё жыццё, купіць сабе дом і жыць у ім на пастаянна за 500. Так, секундочку. Блять, ОБС пролагаў, але зараз, здаецца, ўсё нормально. Ненавижу такія моманты, але будзем спадзявацца, што ОБС будзе трымаць штаны на сённяшнім этэры. Ну і карацей, 500 000. Я разумею, што для вайсковага гэта ніхуя. За 500 000 там, ну, хіба што патронаў можна накупіць на адзін дзень, ці наколькі там на тыдзень. Але проста ацэньваючы маштаб скаму з пункту гледжання асобы, слухайце, Вайтрекс, ён зрабіў велізарнейшы ўнёсак.
Просто колькі грошай зарабіў адзін чалавек. За адзін відос, блядь. Адзін. Нахуй. Гэта калі б я выпусціў першы стрым, нахуй, на 2 хвіліны. І зарабіў бы 500 000 к. 500 к доляраў. Пачаюсь 500 000 к. Каснаязычніцтва. Не дарма я каснаязычнік. Карацей, вельмі добрая навіна, насамрэч. Я калі яе пабачыў, я зразумеў, што мой спіч на пачатку мінулага стрыму быў усё ж такі не зусім дарэчны. Не ў тым сэнсе, што я не прадбачыў гэтае ўваскрашэнне, таго, што гэта быў усё наёб для расіянцаў, а ў тым сэнсе, што насамрэч я здольна адчуваць эмоцыі, чытаючы навіны. І маёй эмоцыі, калі я прачытаў навіну пра тое, што Вайтрекс жывы, была радасць, такое здзіўленне ў вельмі добрым сэнсе. І я адчуў у гэты момант, што яшчэ не ўсё згублена. Вось. Давайте пачытаем, што вы наконт гэтага пішаце ў чаце. Вайтрекс, у вас кросс, бюджет відэа, 2 пачкі кетчупу, профіт 500к. Там нават кетчупу не спатрэбілася. Там бюджет, гэта не ведаю, ну, ім прыйшлося машыну спаліць. Але, магчыма, гэта ўвогуле была нейкая спісаная тачка, якая была нефункцыйная. То бок яны проста спісалі нейкі аўтамабіль, ім не было куды яго падзець, ён бы просто ляжаў недзе на свалцы. Альбо яны просто ўзялі, дасталі са свалкі нейкую развалюху і на фоне яе знялі гэты кліп. Там нават не показана, там не прыйшлося рабіць спецэфекты. Гэта не кароткаметражка, блядь, Кроненберга. Гэта просто скам відэа. Гэта як фільм з хуёвымі спецэфектамі, дзе ўсе смерці і ўсе самыя красавідныя моманты застаюцца за кадрам. Тым не менш, гэтага хапіла, гэтага ўзроўню акторскай гульні спецэфектаў хапіла для таго, каб заскаміць расіянскія спецслужбы. Ось, я вельмі ўсцешаны насамрэч. Да гэтага моманту я, як вы бачыце, здольны выдаваць абсалютна жывыя пазітыўныя эмоцыі наконт таго, што Вайтрекс, Дзяніс Капусцін застаўся ў жывых. У мяне нават з'явілася думка такая, што трэба, магчыма, у бліжэйшыя часы, толькі я не ведаю, наколькі яму будзе цікава, паклікаць на стрым зноў нашага зубра Гену. Ну, вось. То бок, вядома, я не тое, каб здольны на ўзроўні маргінала аказваць дапамогу, аказваць такі эфект пашырэння усялякіх збораў, але тым не менш, вось такія моманты, калі ты уваходзіш у ментальны стан страты, а потым зноў набыцця вельмі каштоўнай рэчы, гэта схіляе цябе да думкі, што трэба карыстацца момантам і даваць як мага больш этэрнага часу людзям по тыпу Гены, по тыпу Капусціна, по тыпу іншых добраахвотнікаў. Дарэчы, чаму б мне не запрасіць іншых добраахвотнікаў? Ёлы-палы. Чаго мне гэта варта? Я паспрабую з кімсьці выйсці на кантакт. Паглядзім, што з гэтага выйдзе. Профіт 500к. Так, ёсць такое. На жаль, у вас кросс не кожны з тых, хто нядаўна памёр. Гэта праўда, Мікіта не выйшаў з шафы. Летаў з соем таксама не былі знойдзеныя ў якой-небудзь халупе ў Сібіры. Ды і Прыгожын, па меншай меры пакуль што застаецца у цені, не выходзіць публічна, паказаць, што ён жывы. Як і іншыя несвоечасова памерлыя, дачка Дугіна, Лімонаў, Чарлі Кірк, Джордж Флойд. Усе тыя героі, памяць пра якіх засталася ў нашых мазгах і сэрцах. У сэрцах у тым сэнсе, што некаторыя злавілі інфаркт, і цяпер іхнія
сардэчная мышца просто на палову, блядь, не працуе, яны здохнуць праз пару месяцаў, але прынамсі памяць яна засталася. Лепш наёбваў гояў толькі Зільберман. Не... Надпісу сора няма, значыць не фейк. Я думаю, ведаеш, я думаю, калі б проста зрабіць той же самы відос нейронкай, але у якім-небудзь рэдактары абрэзаць вось эту хуйню сора альбо замазаць яй. Гэта магло б у прынцыпе прывесці да тых же самых вынікаў. Калі-небудзь і маянез будзе столькі зарабляць за адно відэа, калі будзе праводзіць стрымы на польскай мове. Ну слухай, у прынцыпе, я ж ведаеш, у мяне якая палітыка моўная для стрымоў. Я свае стрымы сам на сваім канале вяду па-беларуску. Мае госці пры гэтым і мае гледачы могуць размаўляць на іншых мовах, якія я разумею пры гэтым. То бок гэта можа быць расейская, гэта можа быць украінская, польская, ангельская, скажем. Ну і ўсё, в прынцыпе, іншых моваў я не ведаю. Але сам я гатовы па запрашэнні да кагосьці на канал прыйсці і вяшчаць на любой іншай мове, зноў ж такі, якую я сам ведаю. Як быў стрым з убер-маргіналам па-расейску. Ну, там перыядычна я пераходзіў на беларускую, таму што пытанні задаваліся па-беларуску. Але я вяшчаў па-расейску большую частку часу. Адпаведна, калі мяне запросіць які-небудзь польскі канал або ангельскамоўны, украінамоўны, я гатовы прыйсці. Ну, па-украінску я не балакаю, але можу зразумець цю мову, бо я знаю мову беларускую. А ці мове фактычна є єдною мовою, бо мова українська і мова білоруська є мовами, діалектами великокнязівської руської мови статутів Великого князівства Литовського. Єнана. Байтрекс. Так, ну ўжо пажартавалі, блядь, мільярд разоў наконт Вайтрекса, Грейрекса. Вось можна ацэнкі рабіць таксама на Толкіна у гэтым сэнсе. Топова, насамрэч топовая сцэнка, топовая аперацыя. Гэта фактычна першая падобная аперацыя, якую я ў прынцыпе ў сваім жыцці назіраю. Не тое, каб я калі-кольвічы сачыў за падзеямі на вайсковых усялякіх адрэзках зямлі на нашай планеце за нейкімі вайсковымі канфліктамі вострымі. Але прынамсі ў рамках гэтай вайны нічога аналагічнага ніхто з нас, я думаю, не пабачыў яшчэ. Асабліва, блядь, з расійскага боку. Ну, мабыць, расійскі бок калісьці адкрые нам, што тая русня, якая падохла, блядь, у Крокусе, насамрэч падохла, блядь, запланавана. Ну, то бок яна сапраўды падохла, канешне, але мы гэта планавалі. Мы ўсё пра гэта ведалі. То бок дыялекты вайшнорскай мовы. Ну так, не вайшнорскай, ведаеш, палескай мовы. То бок палеская мова, гэта ведаеш, як мова лацінская. Яна сама па сабе знікла, але дала пачатак велізарнай колькасці іншых моваў. Паўплывала на лінгвістычнае такое асяроддзе самых розных народаў, сама пры гэтым зрабіўшыся мовай мёртвай, як ліцвіны. Вось. Усім вядома, што славяне ў прынцыпе ўсе паходзяць менавіта што з Палесся.
Вось паглядзіце на твар наебала Дарашэнкі, па ім не бачна, што гэта. Ладно, ведаеце, паебалі Дарашэнка шмат што бачна, але пабачыць уебалі Дарашэнка першапачаткоўца славянаў сапраўды досыць складана. Буданов разом з Масадом працаваў. Так, адказна заяўляю, я як вайсковы спецыяліст і былы спецслужбіст і цяперашні супрацоўнік КДБ гатовы пацвердзіць гэтую інфармацыю. Вось, але другая пазітыўная навіна, якую я таксама хацеў закінуць, гэта арышт Мадуры. Я, зноў ж такі, не тое, каб шару ва ўсёй сітуацыі вакол Мадуры, наколькі я змог зразумець з аналітыкі тых спецыялістаў, якіх я перыядычна праглядаю, Мадуру проста знялі па дагаварнічку з мясцовай элітай. То бок проста дамовіліся з мясцовымі чыноўнікамі, якія прыйдуць на месца Мадуры, ну а самога Мадуру паказальна будуць судзіць у ЗША і не ведаю, дадуць яму якое-небудзь пакаранне менавіта з мэтай запужаць. Я не юрыст, зноў ж такі не магу прадказаць, якое гэта пакаранне будзе і дзе ён будзе адбываць гэтае пакаранне. Але фактычна нейкіх сур'ёзных зменаў менавіта ў самім рэжыме Венесуэлы чакаць не прыходзіцца. Акрамя таго, што цяпер яны будуць больш падатлівыя на просьбы амерыканцаў. Наколькі моцна гэта адаб'ецца на тым, напрыклад, што Венесуэла была хаўруснікам Расіі, пакуль што гаварыць не прыходзіцца. Але чым шут не чэрціць, так бы мовіць, усё магчыма. Асуджаю глумленне над загінулымі ў Крокусе. Так, я таксама асуджаю глумленне над загінулымі ў Крокусе. Праблема ў тым, што больш за ўсіх глумяцца над загінулымі ў Крокусе самі расіяне, самі расейцы. А калі яны сабе такое дазваляюць, то я лічу, што я проста маю карт-бланш, блядь, я магу проста задніцай голай трасці, задніцай голай з татушкай, карацей, з надпісам Крокус, дзе літара О гэта проста мой анус. Вось я магу нават такое сабе дазволіць, улічваючы, што самім рускім насамрэч абсалютна насраць на тое, што хтосьці прыйшоў, блядь, у іхны гандлёвы цэнтр і нахуй перастраляў колькі там 30 чалавек мірняку. То ўсім насраць. Все даўно забылі. Расіянцы, яны забылі даўно, што ў іх забілі Тсака, што ў іх забілі Навальнага. Я ўжо не кажу пра нейкіх рандомаў, якіх забіваюць, блядь, кожны дзень нахуй падчас якіх-небудзь ісламскіх тэрактаў нахуй у Рашцы. Просто мы не пра кожную такую хуйню даведаемся. Бо гэта Рашка, там няма свабодных медыа. Колькі русакоў забіваюць кожны дзень проста ахматаўцы на сваіх падвалах, колькі рускіх мамак, блядь, разрываюць на кавалкі, іхныя ціські, блядь, тоўстыя, нахуй просто рвуць на скепкі, на ашметкі, колькі, блядь, яек рускіх мужчынаў было аддаўлена за тое, што яны неправільна ўсталі на калені, мы ніколі не даведаемся, пакуль савок канчаткова не разваліцца. Таму не, над гэтым над усім трэба смяяцца. Вядома, ў рамках дазволенага на Ютубе. Сам я русню баню ў сваім чаце, таму зноў ж такі няма каму пакрыўдзіцца на мае каментары. А ўсім астатнім хвалявацца наконт Крокусу, наконт, не ведаю, смерці ў якіх-небудзь апазіцыйных у двухкосе палітыкаў Расіі, я лічу, не трэба. Так, окей, маянэз нічым не лепшы за расейцаў, так і запішам.
Не, гэта іншая логіка. Гэта ведаеш, калі расейцы прызнаюць самі, што расійская гісторыя яна была неперарыўная. То бок маскоўскае княства, расійская імперыя, Савецкі Саюз, Расійская Федэрацыя. Гэта ўсё адна хуйня з іхняга пункту гледжання. А хто ведае сваю ўласную гісторыю лепей, чым прадстаўнікі самога народа, якога гісторыю мы абмяркоўваем? Ну, я закладаю, што ніхто. Таму маёй справай ёсць проста пагадзіцца з імі, сказаць: так, вы свінні, блядь, вы савецкія людзі, вы нікчэмы, вы, блядь, просто гной гэтай зямлі, вас трэба знішчаць. А ён такі: так, мы свінні, так, скуфы мы, так, підарасы. Вось, яны абсалютна цалкам з гэтым пагаджаюцца. Адпаведна, блядь, я просто страляў сабе ў нагу, не карыстаючыся тым, што яны самі пра сябе так кажуць. Просто самі пра сябе. Іх ніхто не прымушае. Маянэз смачней за расійскіх немаўлят. Да ладно. Я не аматар свініны. Колькі русакоў патрэбна ёбнуць, каб аб ты абалдынаў казаў: бля, ну гэта ўжо залішне. Аб ты абалдынаў, гэта што, гэта нейкае новае імя рускага апазіцыйнага дыскурсу? Ці гэта, блядь, імя і прозвішча сына свету? Вітаю, дарэчы, усіх, хто далучыўся. Я гляджу вас адносна шмат. Стаўце падабайкі, прасоўвайце трансляцыю, пішыце ў чат, задавайце пытанні. Данатьце, замаўляйце відосы. Усе спасылкі на данатныя пляцоўкі знаходзяцца пад стрымом, таму што нам пакуль што няма чаго глядзець, акрамя бясплатных відосаў, а яны вам, я думаю, не спадабаюцца. Там усё яшчэ ляжыць інтэрв'ю з Шарэнды Панасюк. Так. Я разумею, балюча, прыходзіцца цярпець, але, ну... Данацім. Альбо проста пішыце ў чат. Я трошкі стаміўся ад конфаў, таму я не вельмі хачу зараз некага падключаць на стрым. Была велізарнейшая канфа ў сераду, у навагоднюю ноч. І я думаю, што і мне, і вам хапіла насамрэч. Таму давайте паспрабуем якія-небудзь іншыя фарматы. Вось прагляд відэа, каментары. Будзем сцібацца, будзем угараць. Усё як заўсёды. Не, ну хуй ведае, як па мне, гагатаць над трупамі грамадскіх, гэта проста брыдотна неяк. Ну, ты... Табе не хапае жыццёвага досведу, разумееш? Калі ты прайшоў праз некалькі фазаў, праз некалькі цыклаў расчаравання і ачаравання зноў людзьмі, сваімі і чужымі народамі, ты прыходзіш да высновы рана ці позна, што смяяцца можна абсалютна над усім. Гэта мы зараз не абмяркоўваем маю палітычную пазіцыю наконт тэрактаў, наконт ісламістаў, наконт, у прынцыпе, Расіі. Хаця я самой Расіі жадаю як найгоршага, але асобным рэгіёнам, напрыклад, я нічога дрэннага абсалютна не жадаю. Наадварот, я ім жадаю пасля развалу Саўку аднавіць сваю эканоміку, аднавіць сваю культуру, сваю ідэнтычнасць, калі мы, у прынцыпе, ў такіх тэрмінах разважаем. Я эмпатычны чалавек, насамрэч. Разумееш, найбольш эмпатычныя людзі, яны становяцца вось такімі вар'ятамі, якія смяюцца над абсалютна любой хуетой. Таму што калі ты не эмпатычны, табе на ўсё похуй. І ты пачынаеш нудзець просто: мне бацюшка ў царкве сказаў, што смяяцца над трупамі гэта грэх. У Бібліі напісана, што
Блять, трахать чужих мамок неправильно. Аллах сила. Застаецца дадаць толькі ў канцы. Терпеть, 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 терпеть. Ну гэта мне приходится зараз терпеть, потому что вы не донатите. Давайте донатьте. Аутист не может быть эмпатичным. Ты помыляешься. Ты помыляешься. Аутисты эмпатичные. Не трэба, калі ласка, на моих стримах, у моем чате распаўсюджваць фейки, распаўсюджваць стыгму наконт аутыстаў. У аўтыстаў усё добра з эмпатыяй. Аўтысты просто не вельмі добра яе выражаюць, таму што ў іх у прынцыпе праблемы з тым, каб выражаць эмоцыі. Гэта не азначае, што яны іх не адчуваюць. З эмпатыяй праблемы у псіхапатаў. Можна сказаць, што ў сацыяпатаў таксама. Розніца паміж псіхапатамі і сацыяпатамі яна асноўная заключаецца ў тым, што псіхапаты добра чытаюць людзей. Таму нават без эмпатыі яны могуць здагадацца, якія эмоцыі адчувае іншая асоба. Нягледзячы на тое, што ў іх не працуе гэты механізм эмпатычны, заснаваны на люстраных нейронах. А сацыяпаты, яны падобныя ў нейкім сэнсе да аўтыстаў. У тым сэнсе, што яны просто не разумеюць эмоцыі іншых людзей. Не разумею сацыяльную камунікацыю. Я на моих стримах прымушаю вас канкрэтна адмяжоўваць людзей з аўтызмам, псіхапатыяй, сацыяпатыяй. Урэшце рэшт мой канал все ж таки асноўнае, што я распавядаю, што я магу распавесці, у чым моя экспертыза заключаецца, гэта ў гэтых, блядь, рэчах. Вось. На іншых стримах можете кого заўгодна называць аўтыстам, даўнам, блядь, дэбілам, ідыётам, алігафрэнам, сука, не ведаю, якім-небудзь гэтым, як гэта называюцца, савантамі можете называць. Можете прыйсці на стрим Віталя Віруса і назваць яго савантам, сказаць: лох, пагаліся, пастрыжыся, ты выглядаеш як абезьяна. Не, на маіх стрымах такога не будзе. На маіх стрымах толькі строгая навуковая тэрміналогія, блядь. Будете выёбвацца, усіх забаню. Не пагляджу, што у вас 15 чалавек на стрыме, я вас усіх, блядь, адпару ў задніцу. Якое меркаванне аб Уладзіміры Букоўскім? Блядь, я не ведаю, хто гэта. Букоўскі гэта ж аўтар, блядь, кніжак пра еблю. Такой тэкставай парнаграфіі для 15-гадовых інцэлаў. Я такім асабліва не цікаўлюся. Типу, блядь, кніжкі Букоўскага гэта просто апісанне таго, што я заглянуў, яе пізду, яна перада мной раскрылася, я ўбачыў там космас, потым я засунуў туды піструны, быццам бы трахаў гэты сусвет. Просто кал для малалетак. І не чытайце такое гаўно. Гэта Чарльз. Блядь, ну літаратуразнаўства у мяне прасядае трошкі, выбачаюся. Трэба больш глядзець каналу Хадановіча. Хаця ён даўненька не выпускаў ролікаў насамрэч на сваім канале. Гэта прыскорбна усведамляць сабе. Таму што відосы там былі неблагія насамрэч. Іншаля, аўтысты звышлюдзі. Так. Вось паглядзіце, напрыклад, на беларусіяну. Чым не звышчалавек? Ну што, ёсць у вас якія-небудзь ідэі, што паглядзець? Таму што калі не, то я запушчу на фоне хаця б відос з нулявой чаргі, тое, што вы панакідвалі за бясплатна.
1.16.20. Так. Вось, так бы мовіць, вітальнае ва ўсіх сэнсах інтэрв'ю. Топовый контент. Давайте, мабыць, фоном запустим, потому что паведамленні ў чаце скончыліся. Колькі відосаў у нулявой чарзе? Ой, іх там вельмі шмат насамрэч. Просто зайди по спасылцы, паглядзі. Вось спасылка ёсць замацаваная у чаце. Там усе гэтыя відосы нулявой чаргі прадстаўленыя. Там іх, здаецца, больш за 20 штук. І, адпаведна, людзі закідвалі гэта абсалютна бясплатна, і, адпаведна, яны ўсе кал. Таму што людзі, нават калі людзі плоцяць, яны не заўсёды замаўляюць нейкі годнае абмеркаванне і каментаванне контент. А калі яны бясплатна, блядь, закідваюць табе відос, гэта просто хавайся ў бульбу. Я б яшчэ зразумеў, калі б ты быў украінцам азлобленым, але ж ты беларус, гэта ж нават не жаўнеры, якія пайшлі забіваць украінцаў, просто рандомычы. Табе чамусьці здаецца, што наконт смерцяў у Крокусе я злараднічаю. А я не злараднічаю, я не азлоблены, я просто жартую. Гэта забаўляльны контент. Ты разумееш, што самыя смешныя жарты — гэта жарты над смерцямі. І не заўсёды гэтыя жарты над смерцямі людзей, якія нам не падабаюцца. Разумееш, гумар — гэта не толькі інфармацыйны, гэта не толькі інструмент інфармацыйнай вайны, гэта яшчэ і тэрапія. Калі цябе атачаюць хуёвыя навіны, ты ў пэўны момант пачынаеш над імі смяяцца. Не таму, што ты падтрымліваеш той інфармацыйны фон, у якім ты знаходзішся. Вось ты жывеш у Беларусі, ты жартуеш пра тое, што ты жывеш у Кале, і што ўся Беларусь ператвораная на той самы торт, які можна трахаць у задніцу просто, пастаянна, без перапынку трахае. Спачатку Рашка, потым Ліцва трахае, потым Украіна. Трахальны торт, вось як у Мэдысона быў. Гэта ж не азначае, што ты падтрымліваеш такое палажэнне рэчаў. Не, ты просто, калі не будзеш над гэтым смяяцца, ты звар'яцееш. А як стаць грамадзянінам Венесуэлы? Грамадзянінам Венесуэлы, я думаю, можна, будучы грамадзянінам Беларусі, просто папрасіць венесуэльскае грамадзянства, і табе яго дадуць. Або напісаць ліст да Лукашэнкі. Хаця зараз уже хутчэй за ўсё не дапаможа. Цяпер Венесуэла будзе новым амерыканскім штатам, і туды ты хуй пашпарт атрымаеш. Трэба было загадзя думаць, трэба было загадзя рабіць сабе пашпарт краіны, якая гандлюе наркотыкамі, каб потым не прыходзілася выкручвацца неяк. Выбачаюся, я кашляю. Калі вам трэба, я магу мікрафон пацішыць. Просто я з'еў вострую лапшышку перад стрымом. У РБ ватаноў таксама дахуя, але не думаю, што ты б так і гагатаў, калі б такая хуйня ў Менску адбылася б. Блять, ну у Менску просто не бывае ісламскіх тэрактаў. Разумееш? Усе тэракты ў Беларусі ладзіць сама дзяржава. Што з пэўнага пункту гледжання таксама досыць забаўна. Просто ў кантэксце Рашкі, дзе Рашка робіць выгляд, што яна ахуенна традыцыйная хрысціянская белая гігачэт антыпрагрэсівісцкая краіна, у якой не месца гэтым вашым заходнім тэндэнцыям з мігрантамі на вуліцах, з небяспекай ноччу для жанчын. У такой краіне бачыць, як у гандлёвы цэнтр просто прыходзіць некалькі муслімаў, пачынае людзей рэзаць, досыць забаўна. Гэта просто смешна.
Сора адыходзіў, што там было ў апошнія 3 хвіліны. Блядь, ну давай я зараз табе буду паўтараць, што там было ў апошнія 3 хвіліны. Пішыце яму ў чаце. Над смерцямі тваёй мамкі не жартуеш, а беларусы рэальна жывуць у кале. Ну, беларусы рэальна жывуць у кале. Просто пра гэта можна жартаваць. Ну ты казаў, русня падохла ў крокусе, не гучала як неафарбаваны эмацыйны гумар. Не, ну гумор ён, блядь, як ты сабе ўяўляеш неафарбаваны эмацыйна гумар? Скажы, калі ласка. Просто што гэта такое, блядь? Потому што смех гэта эмоцыя, нахуй, досыць вострая. Любы гумар ён эмацыйна афарбаваны. Маргінез жорстка пра трахальны торт. Так, вось табе новы відос для каналу. Мазгавы суп. Ксюха на маім стрыме пажартавала, што калі я запытаў пра найлепшыя падзеі 25-го году, або ввогуле пра вынікі 25-го, такая, ну, блядь, Мелказёров падох. Ха! Ну я ж яе не забаніў за гэта. Ну гэта нават смешна было, таму што нечакана, плюс вельмі такі чорны гумар. Я не ведаю, я рос у 2010-е гады. У перыяд, калі ў інтэрнэце, у тым жа Кантачы былі самыя папулярныя паблікі, якія жартавалі пра смерць, пра генацыд, блядь, пра, не ведаю, пра рэлігіі, хейтиліся нігеры, хейтиліся белыя, хейтиліся кітайцы, усе хейтиліся. Зноў ж такі, я просто ахуеваю, як выглядае інтэрнэт у 20-х гадах, калі людзі забылі, што такое інтэрнэт у прынцыпе. Або забылі, або просто ў інтэрнэт прыйшло да хуя новых людзей, якія не ведалі, як інтэрнэт выглядаў у 2000-х, у 10-х. Просто ўсе адно над адным, блядь, смяяліся нахуй. Просто ўражцы яшчэ за гэта саджалі ў турму. За абразу пачуццяў веруючых. Мэдысона на куканілі, блядь, зрабілі фактычна, блядь, лезь там нештатным супрацоўнікам ФСБ за жарт пра шкарпэтку ў Каране. Заўсёды гэтая хуйня была. Просто вы неяк абудзіліся ў 20-х гадах з вельмі эмпатычнымі сваімі пачуццямі, якія нахуй нікому не ўсраліся. І вырашылі, што гэта павінна зрабіцца модус операнди ўсяго нахуй інтэрнэту вакол вас. Гэта не так. Увесь інтэрнэт 10-х год быў пізда, які амаральны. Ён і зараз пізда, які амаральны. Просто я не разумею, знекуль вылезлі просто нейкія дзеды ебучыя, якім нічога не падабаецца. Заліна. Заліна гэта тая баба з ебалам з Майнкрафту. Я не разумею, да чаго яна тут. Добра гэта гучала як зларадства. Не, я ў прынцыпе не злараднічаю над смерцямі. Просто сам факт таго, што ты пачынаеш пра гэта пісаць у чаце, ён хутчэй выдае, што у цябе нешта свярбіць. Таму што мой контент, ён экспліцытна забаўляльны. А ты прыйшоў прыводзіць мне нейкія прэтэнзіі, прадстаўляць мне нейкія прэтэнзіі наконт таго, што я, блядь, смешна жартую. Ось іншым у чаце падабаецца. Ты хочаш сур'ёзна на гэтую тэму паразмаўляць? Ну окей. Але гэта мінус гледачы. Мабыць, ты мне заплоціш за гэта. А я хачу сядзець і рофліць. Разумееш, вось зараз будзе інтэрв'ю Шарыны Панасюк, я буду сядзець і рофліць, блядь, нягледзячы на тое, што гэта былая палізняволеная. Таму што мне похуй. Мне абсалютна насраць. Такі ў мяне контент. Я таксама рос у гэты час, але мамкіны амаралы заўсёды выклікалі крынж. Ну, ты, значыць, не ў інтэрнэце вырас, можна так сказаць. Цябе выхавала вуліца. Мабыць... Ладно, не буду над табой сцібацца, а то ты можаш гэта ўспрыняць як зларадніцтва. Вось яна на яе падобна.
Шарэнда Панасюк? Не ведаю. Мабыць, у яе квадратныя цічкі. Тыпу, ну, адна справа, калі гэта рэальна смешна, а іншая, калі гэта просто кроку здохла русня. Ну реально, на чате напишите, кому не смешно. Ну усім же, блядь, смешно нахуй з гэтай залупы. То же самое з 9.11. Про 9.11 таксама было столькі жартаў, что просто обосраться. Ты не ў тэме. Ну вось, ты яшчэ скажу, што 9.11 не смешна, ну вось. Ха-ха-ха, ну вось людзям, ведаеш, падабаецца, зараз смешна было, ха-ха-ха. Якая прэтэнзія? Хочаш траур? Окей. Просто траур гэта мінус контент. Вось мне аднойчы замовілі на стрым відос з Ануляй. Ануля гэта былы палонныя. Украінскія вайсковыя былы палонныя ў Расіі. То бок яго ўзялі там яшчэ недзе на пачатку вайны ў палон. Мне замовілі інтэрв'ю з ім. Там, здаецца, 2 ці 3 гадзіны нават. Заплацілі за яго больш за 30 еўра. Я ўвесь стрым сядзеў і проста ахуеваў. Я не ўгараў, таму што мне заплацілі за тое, каб я паглядзеў інтэрв'ю вельмі чарнушнае. І якое мяне эмацыйна таксама вельмі кранае. Гэта быў мінус контент, на стрыме сядзелі 3 чалавекі, але мне прынамсі за гэта заплацілі. То бок паважай, калі ласка, мой час. Як і я паважаю твой, то бок калі табе не падабаецца забаўляльны контент, калі ласка, ёсць. Вось зараз ты можаш пайсці просто глядзець аналітыку якую-небудзь ад таго ж гэтага Тышкевіча пра Венесуэлу. Окей. Ну я не палітычны аналітык. Я тут сяджу і траўлю анекдоты. Гэта моя праца, груба кажучы. Ну не праца, ну ты зразумеў, калі гэта моя задача. Калі не падабаецца, окей. Ёсць шмат іншага контенту. Магчыма, табе не падабаецца гэта менавіта зараз. У цябе хуёвы настрой, і ты хочаш калу паесці. Ну окей, можаш паглядзець, не ведаю. Паглядзі фільм «Туск», каб падвысіць свой настрой. Крокус. Крокус. Шведский потоп. Блять, наши мальчики. Не, траур не хочу. Ну так и чапіся. Хочу глядзець мукбэнг ад Шабуцкага, а ён не здымае. Вы нічога не хочаце пакуль што глядзець, таму што я вымушаны запускаць відос Шарэнды Панасюк. Давайте шчыра. Ніхто пакуль што не заданаціў. Ну што ж, ну тады давайте пагналі. Прасмажка Шарэнды Панасюк і Мікіта Мелказёрова, не своечасова дышэчага ад нас, блядь, у нагвалу. Наши пальчики ў жаночых трусіках. Безумоўна, што вось тое хаджэнне па коле беларусаў 30 год. Дарэчы, мне Гэта пиздец, у мяне тут кола налетае ў кубак, і калі б я па ёй хадзіў, сапраўды у мяне усе ногі былі б ужо даўно чорныя, улічваючы ў якіх колькасцях я гэтую хуйню спажываю. Калі б я як беларус хадзіў па коле, блядь, 30 год, я просто ёбнуўся нахуй. Нельга назваць, але мы просто зайшлі ў тупік
з тымі метадамі, што мы Вось, дзейнічаем. гэта не нацыянальныя людзі. Гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Пакуль што не было сёння гэтага, і я вельмі чакаю. На працягу гэтых 30 год мы просто дазволілі вось гэтаму гнайніку на целе Беларусі, лукашызму разбухнуць і зацвярдзець. І гэта спрычынілася там да праблемы ў самой Беларусі і ў нейкай ступені. Разбухнуць і зацвярдзець. То бок гнайнік трэба было выдавіць адразу гэтую, блядь, шушару, гэтых беглых трэба было адразу выкінуць з краіны. Усе нашыя грошы пайшлі на данаты нашым мальчыкам, якія служаць у ПВО Каракаса. Так, ну, дарэчы, добры прыклад бліцкрыгу у амерыканцаў атрымаўся. То бок Каракас за 30 хвілінаў нават выйшаў, не тое, што там за 3 дні. Вірджин Мікіта Мелкакрокус супраць Шарента Крокус Великапанасюк. Так, Вірджин Ебларус супраць Стараліцвінкі з квадратнымі цицькамі. Не можем, мы ёсць вінаваты нават у той вайне, якую Расія разгарнула ва Ўкраіне. Ёсць у гэтым, на жаль, і віна беларускага народу таксама. Таму што калі б мы гэты Так, калі б мы просто ўзялі, так вяроўку намылілі парадашна і павесіліся ўсёй нацыі, нічога гэтага б не было. Нічога з гэтага б не існавала. Ніякай вайны. фашызм апанавалі на пачатку. Ён бы не стаў прыкладам для іншых дыктатараў. Вось, як для Мадуры, напрыклад. Нармальна фальсіфікуеш выбары, але нічога з гэтага. З табой працягваюць, так бы мовіць, вітацца за ручку, гандаль працягвацца. А чаму б і не, думаю, там нейкі умоўны Назарбаев ці умоўны там Януковіч. Чаму б не... Вось цікава, калі б усе ведалі, што Лукашэнку запеўнілі, так бы мовіць. Я хочу запеўніць вас, што вы прэзідэнт. Вось яго б запеўнілі, і ўсе пра гэта б ведалі, ці сапраўды хтосьці паціскаў яму руку у такой сітуацыі. Шарэн да БДК. Таксама хочу так, як Лукашенко зрабіць. Мы бачым, ва што гэта вылілася. І, канешне, не было б гэтага плацдарма для Расіі, якая ператварыла Беларусь у некую сваю сакральную такую вотчыну, дзе размяшчаецца і войскі, і адпрацоўваюцца ўсіх тэхналогій, так бы мовіць, задушэння грамадства. Я сутнасна з вами згодны, але ўзнікае пытанне вечнае, што рабіць? Я не магу быць разумнейшая за ўсіх. Гэта ж, напэўна, Лукашенко назаве якісьці парк у Менску ў імя Мадуры, у імя Чавеса адзін ёсць ужо. Да не выключаю, я думаю, там могуць назваць. Там жа ёсць амаль што ў самым цэнтры каля Нямігі ёсць парк Адама Міцкевіча ці сквер, я ўжо не памятаю, што гэта было. І там вось сядзіць менавіта, што сядзіць і стаіць, уже не памятаю. Карацей, там ёсць помнік Адаму Міцкевічу. Я лічу, што трэба яго перайменаваць, гэтую польскую падсцілку, блядь, падпанку, выкінуць на свалку гісторыі і пераназваць нарэшце ўжо імем чалавека, які будаваў новы сусветны парадак. Безумоўна, просто цікава. Міцкевіча можна палякам аддаць у рэшце рэшт. Вы не вырашылі, я зараз такая тут прыйду, все праблемы адразу разрулю і вызвалю Беларусь. Не, канешне. Шарэн да БК, так. БК Кушаль. Трэба Кушаль. беларусам просто падымацца на новы ўзроўні. Гэта змаганне супраць лукашызма. Беларусам трэба падняцца і нарэшце ўстаць на калені. Мусім разумець, што гэта змаганне супраць Расіі. А Расія гэта самы бязлітасны такі драпежнік у гісторыі чалавецтва. Беларусь раз за разам праходзіць тое, што іншыя народы... А як жа Максім Шабуцкі? Ён таксама бязлітасны драпежнік, рэвалюцыянер, беларускі Ленін. Калі мы адносімся да еўрапейскай цывілізацыі, прайшлі ўжо там 100-200 год таму гэта нацыянальнае вызваленне. Мы раз за разам спрабуем гэтае нацыянальнае вызваленне сабе здабыць незалежнасць сваёй краіны. Але гэтыя 600 кіламетраў бліжэй да эпіцэнтру, бліжэй да гэтага Мордара, яны проста выявіліся такімі ракавымі,
600 километров ближе вылivаюць. Кау БК, значить, крокус. Беларуская... Стоп, а як БК, у прынцыпе, расшифроўваецца ў арыгінале? Беларуская краёвая абарона, то бок гэта беларуская крокус абарона. Ну слухай, гэта нават гучыць так, быццам бы табе сапраўды не похуй на гэтых людзей, якія там памерлі, таму што ты хочаш іх беларуска абараняць. Тое, што мы на 150, на 200 год мы пазней здабываем, ці ўвогуле прыходзім да думкі, што трэба здабыць незалежнасць сваёй краіны. А каля Мінск міру ёсць вуліца Каліноўскага, яна будзе імені Трампыні, ну або Шабускага, хуй яго ведае. Так, ну яна, ведаеш, яна такая досыць прамая гэтая вуліца, калі я разумею, пра якую ты кажаш. Хаця не, вуліца Каліноўскага гэта не яна. Там, карацей, ёсць каля Мінск міру вуліца, якая вядзе яшчэ да палацу спорту, ці як ён называецца. Карацей, там, дзе стаіць яшчэ, я не ведаю, ці ён зараз стаіць, раней прынамсі стаяў стары будынак аэрапорту. Вось гэтую вуліцу трэба назваць адпаведна з ейнай такой прастатой, то бок яна проста ідзе, трэба яе назваць палка, імя палкі для мікрафону на стрымах Мракінеза. Шарэнда, бля, Шабускі, яго вялікі плян Багдад, Радыён. Шабускі, ягоны плян, Радыён Батулін. Падпісацца. Маё бачанне, што, канешне, трэба выходзіць з гэтага тупіка, гэта значыць зусім іншыя метады. Нам, беларусам, трэба ствараць сістэмную барацьбу. Сістэмны суіцыд. Інстытуцыянальную барацьбу. То бок гэта мусіць быць трыбунал, безумоўна. Гэта мусіць быць свае арганізацыі, якія будуць займацца крымінальнымі справамі. У тым ліку крымінальнай справы там, якім чынам Лукашенко патрапіў, чаму менавіта Лукашенку расіяне выбралі са спісу патэнцыйных, так бы мовіць, прэзідэнтаў. Безумоўна, спіс быў, не адзін Лукашенко такі унікальны. Чаму Лукашенку запеўнілі? Але я думаю, што там была нейкая галачка насупраць, што это абсалютны падонак. Сустракаюцца ФСБшнікі з Лукашэнкам у 94-м годзе і кажуць: мы хочам вас запеўніць. Ён такі: дзякуй. Я рады вашай падтрымцы. Вось маёй кандыдатуры ў прэзідэнцтва Беларусі. Гэта мусіць быць крокус, а вуліцу Каліноўскага не перайменавалі. Я не ведаю. Магчыма, ведаеш, вельмі проста вуліцу Каліноўскага перайменаваць проста ў вуліцу Калініна. Нават можна шыльды пакінуць, толькі перапісаць фрагмент слова. Все ж таки Каліноўскага слова яно даўжэй за Калінін, таму не прыйдзецца новыя шыльды рабіць або далепліваць там нейкія хуйні. Проста сцёр Оўскага і дапісаў Ініна. Профіт. Я спадзяюся, рэжымнікі глядзяць мае трансляцыі і прымуць гэта на ўзбраенне. Сёння толькі Мадуру запеўнілі. Так, Мадуру насамрэч, судзячы па ўсім, запеўнілі яшчэ некаторы час таму, таму што яго хутчэй за ўсё злілі уласныя прадстаўнікі эліты, якія цяпер будуць сядзець на ягоным месцы. Там ужо, наколькі я ведаю, віцэ-прэзідэнтка прыняла прысягу, то бок ужо ў Венесуэлы ёсць легітымны прэзідэнт. То бок гэта не так, што там прэзідэнт знік, і цяпер у іх пытанне, хто будзе наступным. Ну не, у іх ужо ёсць прэзідэнт, таму што ў іх была віцэ-прэзідэнтка, і яна ўжо дала прысягу. Сістэмная барацьба будзе апісана ў яе кнізе «Мая барацьба». Так, у суаўтарстве з Максімам Шабуцкім. Ось, і плюс узрост. І безумоўна, што Расія... Так, узрост абавязкова павінен быць паніжаны, я лічу. Пралічвала, што абсалютны падонак, да яшчэ такі малады. Не стары, як все гэтыя камуністы. І біялагічныя працяглы жыцця Лукашэнкі, безумоўна, што яны пралічвалі, што ён пражыве там яшчэ 30-40 год. І
У адрозненне ад мелказёрава. То бок вы лічыце, што вся беларуская дыктатура спрадюсавана Расіяй з такім разлікам? Яна не спрадюсавана, гэта была Як табе, аковы гатовы? Усё яшчэ падабаецца трансляцыя? Яшчэ не цягне бліваць, ванітаваць? акупацыя. Гэта была акупацыя, якую Еўропа, на жаль, проста прамаргала. А мы бачым, што існаванне Расіі ў розных відах імперыі гэта імперыя, агрэсія, параза, Параша. назапашванне рэсурсаў для новага рэваншу. На запарашванне таксама прысутнічае. І вось Не без мы прайшлі гэтага. гэты ад распаду імперыі да новага рэваншу, тое, што мы бачым. І гэты рэванш Расія пачала, на маю думку, менавіта з Беларусі, бо 91, 92, 93 год Расія яшчэ ў каматозным стане, так бы мовіць. Но вось гэты рэфлекс хапнуць у першую чаргу самую стратэгічную тэрыторыю Беларусь, ён спрацаваў у Расіі нават у такім вось стадзе заняпаду. А мне трэба функцыю на сваіх стрымах таксама уводзіць хапнем. І Еўропа, на жаль, гэта ўсё прагапіла. Вы Станаўленне гэтай першай дыктатуры, гэта першы крок да аднаўлення гэтай імперыі, першы крок для рэваншу. То бок для мяне Беларусь, тое ж ЛНР, ДНР, тая ж Лугандонія, якую Так, для... Галасуй за Лукашенко або Путін нападзе. Так охуенно, оригинально, просто пиздец. Расія Правый кут залогинься, калі ласка. склепала на 20 год раней у 94 годзе. Таму казаць, што Лукашенко там некі... Ну, гэта марыянетка. Гэта марыянетка, якая найбольш, так бы мовіць, пасавала Расію на той момант з гэтага спісу. Чаму вы лічыце? Чачня і Абхазія не існавалі, ага, план Крокус запевніць Лукашенку. План не аміга хутчэй. Што перамовы з ім за адсутнасць самапавагі? Тут не гаворка аб самапавазе, бо калі я чую слово, што давайце перагорнем старонку, якую старонку мы збіраемся перагартваць? Фальсіфікацыі гэты страшэнныя, гэты ціск на людзей, Так. прабачце мяне, Не. забітыя, параненыя, проста згвалчаныя, людзей, якія сталі інвалідамі, калекамі, людзей, якія сотні тысячаў беларусаў, якія мусілі з'ехаць. І давайце перагорнем, давайце забудзем гэта. Окей. Калі мы гэта забудзем, бо не першы раз паўтараецца сітуацыя. Не першы раз. 20-й год, ён быў у 2001 годзе, і 6-й год, уже я не кажу пра 10-й год. Все гэта Вандроўкі ў часе, так. было, і кожны раз гэтая старонка перагортвалася. І калі зноў пайсці вось на гэта, ну, па-першае, гэта, ну, з усіх бакоў гэта неэтычна. Гэта нельга такое дараваць. Гэта нельга дараваць. А як інакш вызваліць палізнявольных? Ёсць падручнік па псіхалогіі, так? Гэта нельга такое дараваць. Гэта нельга дараваць. А як інакш вызваліць палізнявольных? Ёсць падручнік па псіхалогіі, так? Дараваць. А як інакш вызваліць палізнявольных? Ёсць падручнік па псіхалогіі, так? А як інакш вызваліць палізнявольных? Ёсць падручнік па псіхалогіі, так? Як інакш вызваліць палізнявольных? Ёсць падручнік па псіхалогіі, так? Вы хочаце перагортваць гэтую старонку зараз? А як інакш вызваліць палізнявольных? Ёсць падручнік па псіхалогіі, так? Інакш вызваліць палізнявольных? Ёсць падручнік па псіхалогіі, так? А як інакш вызваліць палізнявольных? Ёсць падручнік па псіхалогіі, так? Палізнявольных. Ёсць падручнік па псіхалогіі, так?
где описывается диагноз мозаичной психопатии, якую там психиатр поставил Лукашенко еще там Давным-давно. давным-давно. Правда, на дистанції. Ну, на дистанційно, ну, але це було відавочно. Окей. Це навіть було відавочно людям, не маючим медицинської едукації, що у чоловіка з головою не все в порядку. Так. Ось, у подружчику психіатрії дається, значить, описання цієї хвороби. И что человек с таким диагнозом, любой крок насустрач, он усприймає як прояву слабості. І У як подручнику психології написано «Іншалла». дозвол самому собі переходить на черговий Яна літаральна зараз цитує подручник по психології. Записуйте. відток гвалту з гэтай сваёй психіатрії. А цяпер уявіце, што гэта цэлая сістэма, што мы маем, што Я на усялякі выпадак дзеля хоць нейкай кроплі канструктыву нагадаю, што не існуе такога дыягназу, як мазаічная псіхапатыя. Просто так да слова, магчыма, камусьці з вас гэта цікава. дыягназ мазаічная псіхапатыя не толькі ў Лукашэнкі, гэта цэлая Яшчэ ў мяне. дыягназ цэлай сістэме, гэтага лукашызма дыягназ, бо тут можна казаць, што псіхічная хвароба, яна заразная. Лукашенко просто распаўсюдзіў гэтую свой псіхоз, ён на шмат людзей распаўсюдзіў. Вось point of view, ты святкуеш навагоднія святы са сваёй сям'ёй. Ну, такой пашыранай сям'ёй, ведаеце, шмат дарослых людзей сядзіць за 30, за 40 за столом, і ты чуеш вось гэта. Чаму яны пашлі за ім? Ці таму, што яны былі нейкія латэнтныя там псіхапаты, ці з нейкіх меркантыльных поглядаў. Але атрымалася так, што ён сканцэнтраваў вакол сабе всю гэтую сістэму подласці, хлусні, гвалту. То бок, калі мы пойдзем насушыць гэтай сістэме, гэта сістэма не ўспрыме наш крок, как прояву там, скажем так, шляхетны учинок. Шляхетны, блядь, забыла. Что мы идем вам на крок для того, как на крокус людей. Вы так же думали, коли знаходились за кратами? Ні. В яким сенсі ви кажете? Ну то зараз у вас... Блядь, гэта дыягназ, вось мазаічная псіхапатыя. Дыягназ не існуючы, ён хутчэй пра беларускую так званую інтэлектуальную эліту. Таму што мазаічная псіхапатыя гэта дыягназ, якога не існуе. І гэта той дыягназ, які беларуская умоўная апазіцыя у двух косці, зноў ж такі, дае беларускай уладзе лукашэнкаўскай. Што з'яўляецца проста метафорай таго, што гэтыя людзі ніхуя не разумеюць наконт таго, што адбываецца ў Беларусі, што з ёй не так. І калі гэтыя людзі прыйдуць да ўлады, яны зробяць такую ж альбо яшчэ горшую хуету з гэтай краіны. Я, канешне, там не жыву, мяне гэта не закране, прынамсі, гэта не закране мяне у такой жа ступені, як людзей, якія там жывуць. Але, ну, мне людзей шкада, насамрэч, якім бы вось, якім нават зараз, нават цяпер прыходзіцца цярпець, што некая хуйня, выходзячы з турмы беларускай, дзякуючы таму, што скасоўваюцца санкцыі амерыканскія Трампам, прасоўваюць, па-першае, шкодную палітыку для Беларусі, а па-другое, прасоўваюць некую сваю шизофрэнію, блядь, якая не мае абсалютна ніякага дачынення да рэальнасці. Просто, блядь, нахуя? Ну, нават Шчыгельскі, не псіхіятр,
Ён выйшаў у тыраж са сваёй прафесіяй псіхіатра некалькі, блядь, дзесяткаў год таму. Нахуя вы паўтараеце гэтае трызненне, гэтую лухту, блядь? Вы ёбнутыя ўсе. Вы тупыя, неадукаваныя людзі з пакрыўджанасцю, з пачуццём уласнай вартасці. Вы не можаце прызнаць той просты факт, што вашае прызначэнне ў гэтым жыцці гэта шыць, блядь, адзежу, гатаваць баршчы, нахуй, і даваць у задніцу сваім мужам. Вы не палітыкай павінны займацца. Таму што вам не хапае проста розуму для гэтага. Вам не хапае субстрату. Просто некампетэнтная хуйня. Кожны чалавек, які прыходзіць да мелказёрава на інтэрв'ю, амаль што кожны павінен прыйсці і нагаварыць проста нейкай хуеты. Тыповая вось гэтая ўсходнееўрапейская, нічога не разумеючая, блядь, аглобля, нахуй, па-шабускаму. Бля, яна ж хуйню просто нясе нейкую. Так, яна нясе... Нават калі б мы гэта глядзелі не ў 0,75, як зараз, гэта была поўная хуйня, якую раскрытыкаваў бы любы сучасны, блядь, студэнт медык або біёлог, які больш-менш мае ўяўленне аб тым, што такое, блядь, там разлады асобы, псіхапатыя ў прыватнасці. Таго, наколькі псіхічныя хваробы могуць быць заразныя. Можна было яшчэ пра НЛП пачаць распавядаць, як нам вызваліць палізняволеных. Ну, трэба адчыніць падручнік, блядь, вось як пісалі ў чаце, па сацыёніцы, па НЛП, і проста загіпнатызаваць, нахуй, Лукашенко, павадзіць маятнікам перад вачыма, пастукаць за лупай па вуснах, і адразу ўсе палізняволеныя выйдуць на свабоду. Ахуительно. Маргінес, чаму ты сцябешся над гэтымі людзьмі? Яны былі палізняволены. Мі-мі-мі-мі-мі. У вас ёсць думка, вы зараз, дзякуй Богу, вы бяспец. Шыгельскі правільна ўсё сказаў, Лукашыс па словах тых, хто з ім меў стасункі. Па-першае, паўтаруся, ў маім чаце вы будзеце, блядь, будзеце, іначе я вас нахуй забаню, вы будзеце, таму што ў мяне забаронены тролінг тупасцю, вы будзеце нахуй выкарыстоўваць тэрміны такія неўрапаталагічныя, псіхалагічныя, неўрабіялагічныя, правільна. Таму што, блядь, вы знаходзіцеся на стрыме студэнта неўрабіялогіі. Шизофрэнія да псіхапатыі увогуле ніякага дачынення, блядь, не мае. Тое, што хтосьці меў пра яго такое меркаванне, не азначае, што ў яго быў сапраўдны дыягназ. Мне ўвогуле не падабаецца гэтая рыторыка пра тое, што Лукашенко, ён шызік, што ён псіхапат, сацыяпат, садыст, і што ён цыган, блядь, што ён іншапланетянін, рэптылоід, нахуй, што яго да беларусаў з неба скінулі проста нейкія підарасы, муслімы з космосу. Ну не, ну, блядь, Лукашенко гэта проста звычайны беларускі калхознік, які дарваўся да ўлады праз тое, што ў краіне жылі на той момант і далі права выбарчае на той момант людзям, якія ад Лукашэнкі адрозніваліся толькі тым, што яму пашанцавала апынуцца ў Вярхоўным Савеце, а ім не пашанцавала. Ніякай псіхапаты, ніякага... Мабыць, Лукашенко садыст, але гэта нават з прапушчэннем вялікім, гэта трэба разбірацца дакладна. Не кажучы ўжо аб тым, што такія дыягназы, як псіхапаты, сацыяпаты, садызм, не маюць нейкіх канкрэтных крытэрыяў, немагчыма канкрэтна акрэсліць, гэта нават не хвароба, гэта менавіта што разлады. І не такія разлады, як аўтызм, скажам, а разлады... Разлады, пра якія мы ведаем яшчэ менш, а магчыма мы нічога не ведаем, таму што ў нас нават ёсць клінічныя прыклады таго, як людзі, у якіх мы назіраем псіхапатычную актыўнасць мазгоў, то бок актыўнасць мазгоў на ФМРТ, якая падобная на актыўнасць псіхапатаў, то бок там адсутнічае, напрыклад, уключэнне якіх-небудзь
міндалінаў, структуру, якія адказваюць за эмоцыі у выпадку, калі яны назіраюць за нейкімі пакутамі іншай асобы. Вось мы можам назіраць гэта на ФМРТ ці якім-небудзь яшчэ іншым чынам на ЭЭГ. І мы бачым, напрыклад, што у чалавека вось актыўнасць мазгоў, яна прадказвае, што ён будзе паводзіць сябе як псіхапат, а ён пры гэтым паводзіць сябе як абсалютна нармальны чалавек. То бок у навуковым дыскурсе гэтыя ўсе рэчы, яны самі па сабе вельмі спрэчныя. А вы спрабуеце разладамі псіхічнымі патлумачыць 30 год дыктатуры ў Беларусі. Рэальны палітычны рэжым, які заснаваны не толькі на тым, што Лукашенко так захацела так вельмі шмат людзей, уключаючы беларусаў, якія за гэта ўсё прагаласавалі, уключаючы чыноўнікаў, якія ўсе загады выконвалі, суддзяў, якія ўсе гэтыя справы вялі, абвінавачвалі людзей і садзілі іх за краты, уключаючы сілавікоў, уключаючы ўсіх бюджэтнікаў, аж да самай звычайнай абасранай і абассанай настаўніцы ў школе, якая проста прамывае мазгі піздюкам. Усе гэтыя людзі прынялі ўдзел у будаўніцтве лукашызму, у будаўніцтве той краіны, якую мы бачым сёння вось паміж Польшчай і Расіяй і Украінай. Мы там краінамі Балтыі. Вы хочаце гэта патлумачыць проста тым, што Лукашенко ёбнуты. Гэта копіум. Гэта копіум. Вы спрабуеце абяліць сябе, прыдумляючы усялякія ахуительныя гісторыі пра недасканаласць лукашэнкаўскай прыроды. І яна недасканалая, сапраўды, Лукашенко ёбаны калхознік. Як і, і палова краіны нашай, спадарства. Адкрываем вочки, глядзім, калі вы ў Беларусі жывяце. Адкрываем вочки, выходзім на вуліцу, размаўляем з людзьмі, стасуемся са сваімі калегамі, са сваімі аднагрупнікамі, аднакляснікамі. Сутыкаемся з бюракратыяй беларускай, глядзім, хто там працуе. Даведваемся нахуй для сябе знянацку, што беларусы проста не гатовыя да таго, каб жыць лепей. Вось і ўсё. Не патрэбны некай псіхапаты, некай цыганшчыны і іншай хуеты. Пераставайце коўпіць, паспрабуйце прааналізаваць сітуацыю па-нармальнаму. Не як Шарэн Напанасюк, открываем подручник психологии. Эй, сопля просто с носа падает, так это подручник. Что это такое? Какие-то палочки. Ой, мне кажется, говорили когда-то, что палочки, которые по-разному получаются, это буквы, а есть еще и цифры. Лукашенко, уходи, Лукашенко. Я спалился. Нарэшчык тут жорсткая струя базы не іранічна. Дзякуй. Як жа табе бомбіць? Твое паведамленне на расійскую мову перакладаецца як жа тебе бомбіт. Вяртаемся да той сцэнкі, якую я толькі што арганізаваў імправізацыйна, яна пра цябе таксама. Навучыся пісаць, калі ласка. Ты мне яшчэ забарані людзей даўнымі называць. Забараню. Я асуджаю гэтую стыгматызацыю. Ря, ён не шыз, ря. Ну, калі ты пра шизофренію, то ён не шыз, літаральна. Нішто нам не паказвае на тое, што Лукашенко шизофренік. Ну, пастукаць за лупай было бы добра Лукашенко. Да ён і так стукае за лупай, усяму беларускаму народу паебалі. Я вось толькі не разумею, чаму лібералы, якія звычайна за правы шизоў не хочуць адносіцца да Лукашэнку з літасцю. Ён жа ў такім выпадку не вінаваты ў тым, што підарас. Насамрэч, гэта трошкі больш складанае пытанне, таму што недастаткова проста мець псіхічны разлад, каб лічыцца неўмяняльным, каб табе нельга было ўмяніць нейкую віну у судзе.
Гэта не так працуе, то бок недастаткова быць псіхапатам ці нават шизафрэнікам, па-мойму, быць недастаткова. Хаця з шизафрэніяй магу памыляцца зараз. Карацей, трэба канкрэтна давесці, што ты не адказваеш за свае дзеянні. Што ты увогуле не адупляеш, што вакол цябе адбываецца. Лукашенко ён не такі. Ён абсалютна добра адупляе, што вакол яго дзеецца. Ён умяняемы чалавек, якому можна ўмяніць віну. Яго можна абвінаваціць. Менавіта праз тое, што ён адносна адэкватны. Вы, наадварот, спрабуеце паказаць яго, як чалавека, перад якім проста нейкія каляровыя карцінкі лётаюць, і ён на вобмацак неяк перасоўваецца па сваёй краіне і рандомна тыкае на абасраных кароваў. Ну, гэта проста не так, хлопчыкі. О, прывіт, ты малако пыў, і чаму не Twitch? Малако не піў. Ведаеш, наконт малака я паглядзеў, колькі ты мне заданаціў на малако, на тэстынг малаку, і я зразумеў, што гэта было $2. Ці колькі там, $3. Давай зараз чэкну. На стрімлепсе было. Во, на тэст польскага юкар-молока $2. Я просто паглядзеў на гэтую суму і зразумеў, што я на яе не куплю ніхуя. На гэтую суму, хутчэй за ўсё, я нават не куплю просто малако само па сабе. Польскае малако там будзе каштаваць $1, а украінскае з нацэнкай ва ўкраінскай краме, дзе ўсіх наёбваюць на шекеле, будзе каштаваць яшчэ больш. То бок мне толькі на само малако трэба змарнаваць каля $3. Ну і няблага было б накінуць за самагляд. Таму не. Параўнанне польскага і украінскага малака, гэта трэба яшчэ карацей табе прынамсі $2 закінуць. Не таму, што я такі жадны і не хачу рабіць контент, а просто таму, што мне далёка ісці ў гэтую самую краму і трэба марнаваць на гэта грошы. А так я малако не вельмі часта п'ю. Добра, пачакайце трошкі, мне трэба адысці пассаць. Пасядзіце пакуль, папішыце ў чат. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Стыдно и больно.
Итак, я зноў з вами заварыў сабе яшчэ гарбаткі, што і вам раю зрабіць. Так, што вы тут пісалі пакуль што? А, там донат прыйшоў, я бачыў. Такс. Питмастер Би заданаціў 2,5 даляры. Выбачаюся за сваё каснаязычніцтва. За сваё каснаязычніцтва на фонд малока. Дзякуй табе за 2,5 даляры. Будзе агляд на малако. Так ужо і быць. 2,5 даляры. Нормально. Дзякуй, ты неверагодны. Ой, блядь. Дарма я гэта зараз зрабіў, яна гарачая яшчэ, што пиздец. Паліў язык. Не. Бля. Хуёва. Я лічу, што гэта варта яшчэ аднаго донату на аднаўленне, так бы мовіць, смакавых сваіх сасочкаў на языку. Але дзякую за донат. Вельмі ўдзячны усім, хто донаціць. Я дивився звернення Позняка на Новий рік. Походу я стаю змагаром. Мы так само глядзелі, пры тым, што мы ўсе змагарыкі, мы глядзелі зварот Зянона Станіславовича, нам нават яго замаўлялі на папярэднім стрыме, можаш паглядзець, там цэлая канфа была. Чорнарусы, сукі, паслалі Лукашэнку. Так. Пачакай, ён жа з Магілёўскай вобласці, па-мойму, не? Ці з Гомельскай. А Чорная Русь гэта захад. Як не дзіўна. Пов Шарэнда Панасюк, твой выкладчык псіхалогіі ў беларускай шарагі. Ты насамрэч патрапіў вельмі так трапна. Пацэліў у кропку, таму што у мяне псіхалогія была таксама ў беларускім універсітэце, у БДУ. І гэта выглядала прыкладна такім же самым чынам. Там была проста нейкая бабіна, якая давала тэсты па тыпу «Закрываем вочы, уяўляем сабе, што вы ўвайшлі ў цёмны лес. Якое неба вы бачыце? За дрэва выходзіць знаёмы вам аднакурснік Замір Закіеў. Ён павольна здымае свае штаны і пачынае церці сваю цёплую залупу сваімі чорнымі эмігранцкімі пальцамі. Якога колеру гэтая залупа? Ён набліжаецца паволі, вы чуеце, як недзе ў далечыні спявае сава. Гэта веснік залупы у вашым арганізме. Вы ўжо адчуваеце гэтую пісню сваімі вуснамі. Якая яна на смак. Вас трахае ўвесь лес, кожны мядзведзь, кожная перапёлка прыйшла, каб клюнуць вас у яйкі. Як гэта адчуваецца, калі мядзведзь адгрызае вам задніцу, а? Вось усё і скончылася. Наступіла раніца. Якая гэта пара году для вас? Можаце адчыняць свае вочы. Цяпер вы ўсе дзяўчынкі. Вось, і карацей, па выніках такіх тэстаў вызначаецца, так бы мовіць, можаце вы служыць у беларускім войску ці не. Уяўляеце сабе твар Пятрухіна, які вырашыў паглядзець стрым
Слухай, твар Пятрухіна можа, канешне, па-рознаму выглядаць, але Пятрухін быў на нашым стрыме, па-першае, у сераду, а па-другое, ён сказаў, што ён глядзіць мае выпускі. То бок ён праглядае, я так зразумеў, мой канал. І, адпаведна, ён, паходу, разумее проста пра што я. Ён і на тэлегу падпісаны, і ў чаце там сядзіць. За ўсімі вамі назірае. Я сумняюся, што яго можна здзівіць яшчэ. Я раю піць малако з цыцкі львоўскай альтушкі. Да, калі б там была ціцька і калі б там было малако ў той ціццы. У альтушкі там хіба за сасок можна зачапіцца, і то не факт. Каб малака напіцца, гэта патрэбная такая мясістая, тлустая ціцяндра. Каб яна выставала яшчэ з-пад адзежы дзе-небудзь, каб узяў, просто так заціснуў і просто сок вось гэты жаночы паліўся прямо ў рот. Збіраем у банку молока, ну так, можна асобны банк здзейсніць. Стыдна і больно, маракасы за 3 дні. Блять, свайпнуўся чат. Що ви як новий рік? Да нормально, слухай, новий рік радує своїми новинами. Віскрос, Деніс Вайтрекс, Мадуро буде смоктати бібу Трампині. Я лічу, што гэта ўсё вельмі добрыя навіны. Год пачаўся правільна. Спадзяюся, што цягнуцца ён будзе прыкладна такім жа чынам. Так, вось дарэчы, Маргінес Негр, які забіў украінку ў Нью-Йорку, з'яўляецца шызом, калі я добра памятаю. Калі ён забіў яго з-за таго, што ў яго глюкі былі нейкія, ці галасы, ці ён вінаваты ў яе смерці. Ну глядзі, я не юрыст, гэта пытанне на стыку неўрабіялогіі і юрыспрудэнцыі. Я ўвогуле не вельмі вялікі аматар таго, каб псіхіятры вызначалі ступень віны чалавека, таму што інтуіцыя моя неўрабіялагічная падказвае мне, што прыдумаць можна усялякую хуйню. Ёсць вельмі шмат усялякіх разладаў псіхічных, хваробаў, якія можна імітаваць пры адпаведным жаданні. І давяраць такога роду інфе выключна ад псіхіятраў ці ўвогуле псіхолягаў не варта. Таму я б на гэта глядзеў па-іншаму, то бок з майго пункту гледжання задача права заключаецца не ў тым, каб караць, каб здзеквацца над людзьмі, якія здзейснілі злачынства, каб ім проста святла белага было не бачна. Свету, не, хутчэй свету, чым святла. Гэта прымаўка яна пра свет, не пра святло. Правільна ж. То бок, задача наша не ў тым, каб пагрузіць злачынцу ў ягоны персанальны ад. Мы не хрысціяне, то бок хтосьці з нас, канешне, хрысціянін, але з майго пункту гледжання трэба адмаўляцца ад такога хрысціянскага падыходу і выкарыстоўваць прэвентыўную сістэму, але не ў тым сэнсе, каб садзіць людзей проста яшчэ да таго, як яны здзейснілі нейкае злачынства. А менавіта, каб наша пасадка чалавека за краты, яна прыводзіла да таго, што мы ў будучыні менш людзей будзем туды садзіць. Па-першае, а па-другое, мы менш людзей адправім на могілкі. Праз тое, што проста мы ізалюем гэтага чалавека. І тады пытанне псіхалагічнага здароўя будзе тычыць толькі таго, мы павінны лекаваць яго ў турме, ці проста пасадзіць у турму. Таму што турма сама па сабе, яна павінна быць ізалятарам, каб ізаляваць злачынцаў ад грамадства. Па-першае, каб грамадству было добра, каб яно не цярпела ад наяўнасці у ім злачынца. Па-другое, каб злачынца таксама быў у бяспецы. Таму што таксама гэта таксама кейс. А калі мы кажам пра
псіхічнае здароўе, ну сапраўды, чаму б нам, напрыклад, у рамках ізалятару нашага не заняцца лекаваннем той ці іншай асобы. Урэшце рэшт, гаворка ідзе не пра віну, а пра папярэджанне наступных забойстваў. І тады мы проста глядзім на тое, ці уяўляе сабой гэты чалавек пагрозу для грамадства. Яго можна туды пасадзіць на ўсё жыццё насамрэч. Пры жаданні. Проста каб ізаляваць і лекаваць яго там. Ну, допустим, мы яго вылікавалі і думаем, што ён ужо не ўяўляе сабой пагрозы для грамадства. Але псіхалагічныя ўсялякія хваробы, псіхалагічныя разлады характэрныя тым, што мы пра іх ніхуя не ведаем. І мы не ведаем, наколькі высокая верагоднасць рэцыдыву. Мы не хочам, каб гэты самы рэцыдыў знянацку насціг пацыента, і ён пайшоў рубаць зноў проста нейкіх нявінных людзей. Ну, хай ён пасядзіць проста ў нейкай лякарні. Я ж не кажу аб тым, каб трымаць псіхаў проста ў нейкіх бамжацкіх умовах, як гэта адбываецца на постсавецкай прасторы. Наадварот, павінны быць створаныя добрыя умовы для проста хворых людзей. Але яны павінны быць ізаляваныя, таму што who knows, калі ім зноў у галаву прыйдзе кагосьці ебошыць. Гэта калі мы кажам пра людзей неўмяняемых. А калі пра звычайных зэкаў, то там права абсалютна адэкватна з імі. У залежнасці, канешне, ад краіны, ад канкрэтнага заканадаўства, але так ці інакш спраўляецца. Глюкі і галасы былі ў ягонай галаве, то бок належаць яму, таму ён вінаваты. Ну, дарэчы, згодна з маім пунктам гледжання, менавіта так, проста пытанне не ў вінаватасці, пытанне ў крыніцы. Што з'явілася крыніцай таго, што ён забіў гэтую жанчыну? Ну, ён сам. Так ці іначай. Нават калі гэта проста ягоныя гены, калі ён такім нарадзіўся. Окей, ён не вінаваты ў гэтым. Канцэпцыя віны тут не стасуецца, але так ці іначай у нашых інтарэсах, каб гэты чалавек не нанёс больш шкоды людзям вакол сябе. І, адпаведна, мы павінны яго ізаляваць. Ён вінаваты, бо ён чорны. Асуджаю расізм, я выдалю гэтае паведамленне. Бля, чаго Фархада не врубіў? Блядь, ці нахуй? Тупаё, блядь. Сур'ёзна. У маім чаце забаронена ныць. Прыйшоў нейкі уебан і скардзіцца, што я не Фархад. Пайшоў нахуй, долбаё, блядь. Трэба яшчэ некалькі тыдняў пазбіраць грошы на малако. Так, я гэтым і планую заняцца. Это боженька тебя наказал, Любо. Не разумею, пра што гаворка. Я, походу, знаю, як вырашыты твої праблемы з жінкамі. У мяне няма абсалютна ніякіх праблемаў з жінкамі. Працягвай, вось яна сапраўдная мазаічная шизофренія. Короче, якщо полячки і білоруски не хочуть з тобою робити сім'ю, то завжди є дешевий варіант – українки. Вони всім дають, крім українців, а також серед них досить багато білошкірих з заходу і центру. Ти думаєш, що ти пожартував, але насамрэч гэта досить реалістычна. Я сам неаднаразова з такім сутыкаўся, ну не на сваім прыкладзе, але я ведаю шмат. Ну так ці іначай, карацей, я перасякаўся з вялікай колькасцю украінак і назіраў іх, так бы мовіць, узяты ланцужок лягічны мыслення, і ён заўжды зводзіцца да таго, што трэба проста аддацца якому-небудзь паляку. Хаця вось беларуска-украінскіх шлюбаў ці параў проста я не той, каб бачыў шмат. Але і такое ёсць. Не дах Боже, Донбасня. Ну так, дах Боже, гэта нейкі зусім пиздец. Наконт украінак яшчэ яны ўсе нейкія у вас рамалкі, так бы мовіць. Я не аматар.
Хутчэй за ўсё гэта звязана проста з тым, што украінкі уцякаюць ад вайны, якая адбываецца галоўным чынам на ўсходзе ўкраіны і на поўдні, а там жывуць людзі з такім фенатыпам. Вось. Адпаведна, мы іх зараз бачым у Польшчы. І у палякаў саміх складваецца ўражанне, што украінцы гэта нейкі карычневы народ, што, наколькі я разумею, не так. Але уласны досвед суб'ектыўны, ён пераважвае над тым, што ты можаш пабачыць там у статыстыцы ці ў навінах. Просто ты ідзеш па вуліцы, чуеш украінскую ці расійскую мову, глядзіш, а гэта проста нейкая карычневая баба. Ну, не ў маім гусце, так скажем. Дык я таму і кажу, піся смак, накіруй маргінезу сваю сястру, каб ён папіў малака. Прывітанне я пачаўся. Здароў. У Беларусі некаторых псіхічна нестабільных вывозяць жыць у развяз. Самая гуманная краіна. Так, вось паглядзіце на мяне, напрыклад, гэта ж зусім гамон. Я думаю, маргінеза асудзяць як калісьці доктара Менгеля. Так, літаральна я. Можа, відосы з нулявой чаргі ты будзеш скіпаць па сваім жаданні. Не ведаю, вось здаецца, зараз з Шарэнды Панасюк просто глытаем цэлыя, блядь, літры базы разам з ейным малаком з квадратных ціцек. Так, дзе гэтая залупа? Вось. Да я не пра гэтую залупу лысую, а у прынцыпе, агулам. ОБС не самая простая прылада. А тут ніхто не жартуе. Не, з Фархадам ён думаў, меў на ўвазе, што не ўключыў, пакуль адыходзіў. Ты пра гэта. Ладно, давайте яго разбанім тады. Давайте. Як гэта зрабіць? Блядь, тут няма кнопкі часова разбаніць карыстальніка, толькі часова забаніць. Блин. Мне 54 года, я запутался, дедушка. Перепутал кнопки. Блять, я не ведаю, як тебе разбанить. Не, стоп. Не ведаю. Блять, я не ведаю, як тебе разбанить. Карацей, чал, прабачай, але гэта рэальна неяк складана. Трэба было ўдакладняць, ёпта. Гэта можна неяк праз YouTube студію зрабіць? Блять. Гумос. Чаму няма нейкага спісу, тыпу як у ВКонтакце быў чорны спіс? З забаненымі юзерамі. А тут я такога не бачу абсалютна. Крынж. Карацей, там я цябе толькі на 24 гадзіны забаніў, таму наступны раз будзеш мець магчымасць далучыцца ўсё ж такі. Я не ведаю, YouTube гэта кал. Я просто не магу чалавека разбаніць. Ну, тыпу перагібы на месцах, што сказаць. Табе не пашанцавала. Просто ведаеш, ты адзіны белы чалавек у гэтым чаце і цябе зачапіла гэтым молатам рэпрэсіяў на маім канале. Ну, прабач, карацей, сапраўды. Шчыра прабач, але я не ведаю, як чалавека разбаніць на Ютубе. Калі мне хтосьці падкажа ў чаце, як гэта робіцца, то я змагу, але, на жаль, не зараз.
Чекаю, якого Укр... Опа. Секунду, мне здається, прийшов донат на триб'ют. Опа. Юзер Поунцев помойки. Has sent $1 for grant. І нічого не написав, наколькі я розумію. Дякую за донат, ты неверагодны. У мяне, на жаль, пакуль што няма алертаў на триб'ют, таму што ім карысталіся один раз за ўвесь час майго стрімінгу. Але, слухай, дзякуй. Я пастараюся падрубіць таксама там якія-небудзь цікавыя анімацыі. Чекаю якого укрблогера, який зробить фенотиповий розбір українців. Ну, гэта так, гэта табе трэба да Ежы Сармата, вядомага украінскага блогера. Рамалкі гэта з поўдня, думаю, больш, я так і сказаў. Східнякі якраз часта белыя з тых, каго сустракаў. Ну там іншая праблема у східнякоў. Півдня і частина сходу, тож дикое поле, вони там з тюрками мішались, а не з арабами. В Україні зараз є певний фенотипово-соціальний образ переселенок з Донбасу, тому я у гэты кал сваю залатую пісю не засуну. Східнякоў трэба ў гета сяліць. Не всіх східняків, а от Донбасню в гетто. Ну, прыкладна так гэта ў Польшчы і выглядае, толькі гэтыя гетты называюцца складамі, на якіх яны працуюць яшчэ да таго ж. А мабыць, трэба знайсці яго канал па юзернейму і разбаніць. Дык а дзе я гэта знайду? Я ж яго не забаніў на канале сваім, я яго забаніў у чаце часова на 24 гадзіны. І па ходу я просто не магу гэта скасаваць. То бок фарш не паракруціш просто ўжо назад. Контора кидае грошы, я Созбіба заданаціў. Ежище має бути зарізаним Владом Панішером. Ну ладно, калі у вас ужо ёсць свае пляны на Ежу Сармата, я не тая асоба, якая будзе ў іх умешвацца. Не тая асоба, якая будзе складаць рукі ось так перад вашым мячом, каб ён лепей мае далоні адрубіў нахуй і толькі не пакрыўдзіў беднага невялічкага украінскага карліка з ягонай жонкай-цыганкай шакаладнай. Такс. Ну што ж. Відос. У нас з вами відос. Калі вы былі за кратамі, вы думалі так же, што ніякіх перамоў з Лукашенко? Конечно, абсолютно так же. Абсолютно так же, я думала. И я ведала, что калі мне удастся вырваться, я буду вось гэтую кропку гледжання сваю просто, паўсюль крычаць аб гэтай кропцы гледжання, потому что... гэта просто ніяк праверыць нельга. Потому что калі ты выходишь на свободу, автоматично тебе перестае ебать, что там отбывается у турме. И можно пиздеть абсолютно любую хуету. Ну по сутнасці на один стрым тады роўна. Ты про что? Ты про бан. Ну так, я ж кажу, толькі на 24 гадзіны. Ежа буквально білі жінки не дають, тому він і трахає всяких мавп з розкосими очима. Насамрэч, твоё меркаванне вельмі непапулярнае, таму што у асяроддзі так званых правых вельмі шырока распаўсюджана
дрожка на усялякіх азіятак, японак, блядь, кітаянак. Кожны просто, блядь, заходзіш у правацкі паблос, ва ўсіх на аватарцы, блядь, анімэ. Кожны хоча сябе асацыяваць з анімэ котка-дзяўчынкай. Таму як бы непапулярнае меркаванне ў цябе. Я гэта хачу сказаць. Давай глядзець гэтае гаўно не на 0,5, а на 1,5, калі ласка. Разумееш, праблема... Окей, я пастаўлю на 1, але праблема ў тым, што хуткасць можна павялічваць толькі са згоды замовіўшага відэа. А гэтае відэа, наколькі я памятаю, закінуў наш хлопчык. А яго няма зараз на стрыме, таму, увы. У вашых сілах замовіць што-небудзь, разумееце? То бок не проста так я гляджу Шарэнду Панасюк. Гэта яшчэ і стымул для вас, каб данаціць. Каб штосьці глядзець іншае. Яшчэ раз вярнуся да гэтага параўнання псіхапата з сістэмай псіхапатычнай. Калі гэтая старонка будзе перагорнута, гэтая сістэма проста перайдзе на наступны віток гвалту. Яна разумее, што гвалт, што тактыка гвалту, тактыка подласці, тактыка нахабства, яна спрацоўвае, яна цудоўна спрацоўвае. Тактыка вось гэта ператварэння Беларусі ў біржу закладнікаў. Да, толькі калі яны гэта зразумеюць, магчыма, нашай краіны не будзе існаваць. Вось такая хуйня. Але затое ўсё па хрысціянству, ўсё па Бібліі, ўсё як Езус напісаў. Яна цудоўна У падручніку па псіхалогіі. надзейнічае. І гэта значыць тое, што калі ў кароткатэрміновай стратэгіі можа быць вызвалены будуць палітвязні, але доўгатэрміновай стратэгіі вся Беларусь застаецца ў закладніках, і гэтая сістэма застаецца ў Беларусі, это значыць праз некалькі год мы будзем мець зноў тое ж самае, зноў все тое ж самае. Не, праз некалькі год вы не будзеце мець Рэспублікі Беларусь як асобнай дзяржавы. Вось і ўсё. Повторыцца. Ну ж таки, я не ведаю, навошта я гэта зараз каментую па-сур'ёзцы. Гэта трэба зноў пераключацца ў рэжым рофлу, таму што гэта проста трызненне, гэта проста тупая жанчына. Ёсць разумныя жанчыны, іх мала, але ёсць. Разумееце, ёсць гэта яшчэ у сярэднім жаночы IQ, ён не моцна адрозніваецца ад мужчынскага. Вядома, там ёсць розныя вось гэтыя адбежкі у розных краінах, розная статыстыка, гэта безумоўна. Недзе істотная розніца паміж мужчынамі і жанчынамі, недзе яе няма, недзе жанчыны ў сярэднім могуць быць разумнейшыя, але гэта не важна. Важна тое, які расклад IQ назіраецца ў папуляцыях вельмі розных. Гэты расклад выглядае так, што сярод жанчын больш прадстаўніц менавіта з сярэднім IQ. То бок большасць жанчынаў яна сярэдненькая па інтэлекце. А мужчыны ў сярэднім інтэлектам менш. У іх больш гэтых экстэрналіяў, гэтых такіх памежных значэнняў. То бок сярод мужчынаў больш поўных ідыётаў і больш геніяў. Ён выглядае, ведаеце, такім трошкі больш прыплюснутым гэты графік, гэтае размеркаванне нармальнае. Таму геніяльных мужчын больш за геніяльных жанчын. У прынцыпе, разумных мужчын больш за разумных жанчын. Ідыётаў мужчынаў, канешне, таксама больш за ідыётак жанчын. Але па ходу, для таго, каб фармаваць думкі нейкія, займацца палітычнай дзейнасцю, палітычную ідэалогію нейкую фармаваць, палітычную стратэгію, патрэбны інтэлект, прынамсі, вышэй за сярэдні. У Шарэнды Панасюк, судзячы па ўсім, інтэлект ніжэй за сярэдні. Усё, што я хачу сказаць. Чуеш, Маргінэс, яшчэ такі базованы палітык, як Пазняк. Што Пазняк? Маргінэс, а што можаш распавесці пра фенатып беларусаў з розных вобласцяў? Да ўжо быў хайлайт пра гэта.
Я б не сказаў, што ён моцна адрозніваецца, я б не сказаў, што я вельмі шмат розных беларусаў бачыў у сваім жыцці. Я ведаю, што гомельцы, у прынцыпе, палешукі гэта самыя адбітыя. Самае, вось калі ты бачыш мутанта нейкага на вуліцы, як Дарашэнку, які па 2 метры ростам, блядь, увесь крывы і касы, гэта... Альбо наадварот, бачыш нейкага здохліка, блядь, у якога косць, блядь, вось так з лба тырчыць. Гэта ўсё палешукі заўсёды. Гэта ўсё вось гэтая паўднёвая Беларусь. Гомельшчына, Берасцейшчына. Яны ўсе ебанутыя проста. Ва ўсіх сліна сцякае вось так з краю шкурта. Калі мы кажам пра усхадэнцаў якіх-небудзь, да якіх я таксама належу, там я б не сказаў, што ёсць нейкія фенатыпічныя адрозненні істотныя. У нас русакоў шмат. Вось на ўсходніх тэрыторыях Беларусі шмат русакоў, шмат русні, шмат эмігрантаў з Расійскай Федэрацыі. Як моцна гэта адлюстравана ў фенатыпе, не бяруся сказаць, хутчэй за ўсё не вельмі моцна. Але на ўзроўні паводзінаў гэта адчуваецца. З усходу больш людзей выязджае ў Рашку рэгулярна. У той момант, калі ў заходняй Беларусі прынята мець карту паляка і ездзіць пастаянна ў Польшчу. Адпаведна, проста ўзровень зноў ж такі тых жа шлюбаў, дзяцей, якія будуць з гэтых шлюбаў народжаныя, ён вышэйшы на заходняй тэрыторыі Беларусі. Гэтыя дзеці самі па сабе будуць бялейшыя, проста праз тое, што калі беларусы з захаду бяруцца шлюбам з палякам, верагоднасць таго, што гэта будзе белы паляк, вышэй, чым у выпадку, калі беларусы з усходу ідзе ствараць сям'ю з расейцам. Так, гэта павінен быць канец сказу, па ідэі. То бок верагоднасць таго, што з палякам у беларусаў атрымаецца белае дзіцяці больш, чым у выпадку з расейцам. Таму што расейцы даўно ўжо ўсе кітайцы, блядь, індусы і каўказцы. Нягледзячы на тое, што белая раса, яна называецца каўказоіднай, іранічна. І можна сказаць тады, што Расія, яна перапоўненая, асабліва Масква, сапраўднымі белымі генетычна людзьмі. Але на ўзроўні фенатыпу гэта трошкі не так выглядае насамрэч. Белыя ад каўказцаў адрозніваюцца. Хаця не любыя каўказцы не белыя. Ёсць шмат белых грузінаў, напрыклад. Гэта карацей залежыць канкрэтна ад рэгіёну. Да і ў сэнсе геаграфіі, здаецца, больш няма чаго сказаць. Яна ў Беларусі не тое, каб занадта разнастайная. Гэта бацька нашої нації, літвіни. А ще такий парадокс, помітив, що деякі українці, живучи в Україні, не можуть вивчити українську і говорити нею. Але коли вони зйобують за кордон, то вони здатні вивчити найбільш незвичні мови. Так гэта клясика, чал. Гэта заўсёды так працуе. Гэта постсавок. Які сэнс ведаць украінскую мову, калі ты не хочаш жыць ва Ўкраіне? Камон. Тое ж самае пра беларускую мову. Адзінае, што я не разумею, чаму яны працягваюць размаўляць па-расейску і цягнуць з сабою тыя краіны, у якія яны з'язджаюць, руснявую культуру, руснявую музыку і, ў прынцыпе, сябе русню, блядь, якая ад русні з пашпартам РФ адрозніваецца толькі гэтым самым пашпартам. Я не ведаю аніводнага нармальнага чалавека з Магілёўскай вобласці. Здаецца, там толькі мутанты нейкія жывуць. Ну, Магілёўская, яна таксама, яе таксама Чарнобыль не дабіў. Таму там людзі яшчэ засталіся, і яны перыядычна недзе усплываюць. Ну, ў сэнсе, што трупы іхныя, калі іх нахуй, блядь, іхняя радыацыйная
ракавая залупа нарэшце заёбвае настолькі, што яны падыхаюць, і яны падаюць проста ў раку, вось у сваё Дняпро ёбанае, і іх потым там прыбівае да берагоў Свіслачы, ці куды там, блядь, Днепр упадае. Тады калі ўсплываюць, бачна, што ёб твою маць. Гэта ведаеце, як у Лаўкрафта ў гэтым, у шэпчучым у цемры, калі пасля заліваў, затопаў на берагах знаходзілі пачвараў ракаабразных усялякіх формаў. Вось гэта Магілёўцы. У нас, дарэчы, з вами засталося 40 хвілінаў стрыму, таму калі хтосьці штосьці хоча паглядзець, лепей вам гэта зрабіць зараз, у сэнсе заданаціць. Папапам беларусіяна з Магілёўскай вобласці. Магілёўскай там нас амаль. Амаль. Так, чи яшчэ такі топ-політик, як Зянон Позняк? Ну, я паказваў на папярэдняй трансляцыі кніжку, якую мне падарылі мае сябры. Кніжку Сергея Навумчыка. Вось, калі ты украінец і хочаш азнаёміцца з якімі-небудзь яшчэ базаванымі беларусамі, то варта. У яго ёсць у яго ёсць серыя кніжак пра 90-е у Беларусі. Я пачынаю картавіць, таму што я стаміўся пиздзець. Пінская імперія сіля! Жыве пінська імперія ў складзе Вайшноры. Так, крокузоідная раса. У Пазняка, дарэчы, быў невялікі дакументальны фільм, які ён здымаў нейкі амерыканскі палітолог. Там распавядалася пра маскоўскіх пілотаў, якія гналі хмары з Чарнобыля да мяжы Беларусі. Я не бачыў такога фільму, я бачыў інтэрв'ю ягонае з Усавым пра Чарнобыль. У прынцыпе, як не здзівіўся, ведаючы абставіны смерці польскай эліты ў Смаленску. Я пра тое, што адбылася ў 11 ці 10 годзе, я падзабыў зараз. Карацей, калі забілі польскага прэзідэнта, ведаючы абставіны той смерці, я абсалютна не здзіўляюся таму, што на Беларусь маглі гэтыя самыя хмары як бы задуць. Просто, шмат хто гэта ўспрымае як рофл, тыпу, шмары, блядь, над нашым небам узялі і разагналі. Вы хацелі дождь, я даў вам дождь. Але па сутнасці, такая тэхналогія, яна ж існуе. Рэгулярна, напрыклад, у Маскве на 9 траўня разганяюцца гэтыя шмары. Я зараз не пра расійскіх ветэранаў. Яны разганяюцца самалётамі, каб быў сонечны дзень. Так, палякаў, дарэчы, шмат карычневых. Я б не сказаў. Разам з нейкім амерыканскім палітолагам. Мне здаецца, што ледзь не больш за беларусаў. Не, татараў усялякіх сярод беларусаў, сярод палякаў хапае. Просто ты, здаецца, мала з беларусамі стасуешся. Вось цяпер мы маем пінчукоў і гамельчан. Да гэта ўсё палезцы, я б іх не падзяляў. У прынцыпе, у рамках Беларусі не шмат межаў можна правесці, такіх сур'ёзных, ментальных. Я ўжо не кажу пра фенатыпічныя. І мяжы паміж якімі-небудзь пінчукамі і гомельцамі я не бачу, шчыра кажучы.
Усе еўрапейскія палітыкі асуджаюць ЗША, маўляў, умешваюцца ў суверэнную краіну. Ну так, ну похуй. Што яны зробяць амерыканцам? Ну, асуджаюць. Асуджайце далей. Блядь, а чого поляки сковтнули смерть Качинського? Ти маєш на увазі, чому яны не адрэагавалі на ягоную смерць? Гэта вельмі велізарная тэма, калі хочаш задонаць на яе, таму што там пиздзець не перапиздзець. Калі з Беларусю раптам будзе падобнае, еўрапідары будуць казаць тое ж самае. Ну, так. Ты яшчэ гэта выказваеш як нейкі ведаеш хот-тейк. Усім гэта абсалютна відавочна. Менавіта таму беларусы, напрыклад, ну, часткова праз гэта беларусы падтрымліваюць масавы Ізраіль. Таму што яны не вядуцца на ўсю гэтую хуйню пра міжнароднае асуджэнне там Ізраілю, тое, што ён генацыд ладзіць, што, блядь, мы абавязкова нахуй пасадзім Нетаньяху, калі ён апынецца на тэрыторыі еўразвязу. Спойлер, ніхуя. Прыклад Польшча. Беларусы гэта ўсё ведаюць, яны ведаюць, як Украіну здавалі, яны ведаюць, як Ізраіль намагаюцца здаць, яны некаторыя прашараныя ведаюць пра Радэзію, блядь, пра саму Беларусь. Людзі цудоўна уяўляюць сабе. Колькі разоў яе кідалі ў тыя ж 90-е, скажам, калі не хацелі, каб Беларусь аддалялася ад рашкі. Вось. Беларусаў складаней трошкі наебаць, плюс гэтая прапаганда, яна слабей на нас дзейнічае. Таму што яна на нас не накіраваная. Усім на нас похуй. То бок на палякаў, напрыклад, прапаганда досыць сур'ёзная накіраваная, лявацкая, таму што ад таго, якое становішча будзе ў Польшчы, залежыць становішча еўразвязу. Хаця б так. Ад таго, якое меркаванне будуць мець беларусы, не залежыць абсалютна ніхуя. Таму ніхто на нас гэтую прапаганду не кіруе, калі толькі мы уласнымі рукамі ў інтэрнэце яе не знойдзем. І не абмажымся гэтым арабскім калам. Вось. Карацей, я сказаў, што хацеў сказаць. Тады на поўдзені ішоў таксічны дождж. Так Хамас перший напав на Ізраіль. Ну, як бы так. Ну, Хамас гэта проста адзін з эпізодаў Ізраіля арабскага канфлікту. Мабыць, лепей сказаць араба-ізраільскага канфлікту, таму што залупаюцца першыя заўсёды менавіта арабы. Беларусі здалі таксама, я пра гэта сказаў. Ведаеш нешта пра польска-парскага героя Януша Валюса? Не, ніхуя не ведаю. А вось Шарэнда Панасюк за Беларусь у еўразвязе. Рады за яе. А яшчэ Шарэнда Панасюк за падручнік па НЛП. Гэта таксама пра яе вельмі трапна кажа. Вось мы былі на маршы непадлегласці. Там дахуя было цемнаскурых палякаў. Яны, прычым, самыя квасныя патрыёты былі. Я б не сказаў. Я такой тэндэнцыі не заўважыў. Там было дахуя белых. Там большасць былі белыя. Яны прычым, я сказаў ужо. Що думаєш про кампанію дезінформації націлену на Польщу, щоб вона виходила з ЄС? А удакладні, калі ласка, што ты маеш на ўвазе пад кампаніяй дэзінфармацыі? Якія канкрэтна тэйкі распаўсюджваюцца з твайго пункту гледжання на польскую аўдыторыю? Таму што далёка не ўся еўраскептычная павестка гэта нейкая спецыфічная прапаганда, якую арганізавалі русакі. Часамі гэта проста голас патрыётаў.
Орбан вже зробив заяву, що Угорщина готується до поступового виходу з ЄС. Ну, Угорщина гэта не Польшча. Я про угорскую палітыку мала што ведаю. Гэта просто ён хоча, каб яму грошаў далі. Да можаш просто ў чаце напісаць. Я адмовіўся распавядаць зноў пра забойства прэзідэнта польскага. Я магу адаслаць цябе, калі цікава, паглядзі серыю ролікаў ад Салоніна. Ад Салоніна можаш паглядзець серыю ролікаў. Калі не давяраеш Салоніну, можаш паглядзець відосы польскія якія-небудзь, напрыклад, была серыя цэлая падкастаў, здаецца, на канале от фарта консерва, калі ведаеш польскую мову, там гэта абмяркоўвалася ўсё. Калі хочаш, таксама па-польску можна знайсці каментары гісторыка Анджэя Новака, які прыводзіў канкрэтныя, дакладней звяртаў увагу на канкрэтныя нестыкоўкі вакол смаленскай катастрофы. Па-беларуску асабліва няма што глядзець на гэтую тэму. Мне здаецца, быў нейкі відос на канале зроблены ў Польшчы. Гэта такі лівацкі беларускі канал пра польскую палітыку. Але я не ведаю, наколькі ён кампетэнтны. Таму што я бачыў адзін відос з гэтага каналу, на якім Чалік кажа, што міжнародныя арганізацыі пацвердзілі, што гэта было не забойства, гэта не быў замах, гэта проста самалёт сам упаў. А потым ты глядзіш, што гэта былі за міжнародныя арганізацыі, і апыняецца, што гэта МАК, здаецца, так гэта называецца арганізацыя міжнародная, якая складаецца, з Рашкі, Беларусі і Казахстану, і там, здаецца, яшчэ Азербайджану. І на такія крыніцы спасылаюцца людзі, даводзячы, што смаленскі замах гэта вось тэорыя змовы. Ну, карацей, я вельмі расчараваўся, калі гэта пачуў, і больш з таго моманту, здаецца, той канал не глядзеў. Мне яго замаўлялі, там быў відос пра аборты, і мне яго замаўлялі на стрым калісьці, хайлайт нават ёсць на канале. Але, ў прынцыпе, я той канал не раю глядзець. Там, адзін з вядучых галасаваў за галоўню, нахуй, на выбарах у Польшчы. Гэта просто, мрак. Так. Псеўдаправацкая прапаганда таксама на палякаў накіраваная, ды дзейнічае. Ну, канкрэтна прыклады. Ну, навошта ўсходнееўрапейцам еўразвяз, акрамя як грошы з еўрапарламенту піліць? Ну, гэтым і сэнс. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так. Стыдно и больно. Маргінез, у чым сэнс быць у еўразвязе, там просто халяўныя грошы. Бля, нахуя? Вам просто платят за тое, што вы нішчыя, бля. У чым сэнс? Так, Бляун заданаціў $1,5. Я спадзяюся, што я правільна прачытаў. І на гэта быў разлік. $1,5 заданаціў таварыш Бляун. Спасылка, відос гэтага базавічка за кадрам па першай. Ну-ка, што гэта ў нас? Вось бачыце, і ад Чарынды Панасюк выратавалі па выніку. А вы кажаце, скіпай. Пахутчай. Ніхуя, вось. Відос. Я думаю, мы яго паспеем, мабыць, нават даглядзець. Так, відос каналу Скышаман. Называется «Замах Смоленскі». 10.04.2010. Один з, карацей, частка першая з 3. Рэжысэр Гжэгош Браўн. Карацей, паходу, гэта дакументалка Браўна пра смаленскую катастрофу. Давайте глянем.
До речі, дякую за донат, ty niewiarygodny. Od zakończenia II wojny światowej w katastrofach lotniczych zginęło łącznie 20 przywódców, premierów i prezydentów państw. W większości przypadków Я дадам кантэксту, гэтая дакументалка хутчэй за ўсё паходзіць яшчэ з тых часоў, калі Браўн, так бы мовіць, на голубым воку заяўляў, што калі б якая-небудзь знешняя агентура хацела б пасварыць паміж сабой украінцаў і палякаў, то яна б абапіралася на гістарычны рэсентымент, і што гэтага дапусціць нельга. Ёсць літаральна урывак відэа гэтага фрагменту на Ютубе, можете знайсці. То бок гэта быў той час, калі Браўн яшчэ не насіў барады, калі ён яшчэ не касплеіў Мілонава і ў прынцыпе выглядаў як звычайны польскі палітык, звычайны еўрапейскі палітык. То бок мы назіраем зараз такога Браўна версіі лайт, калі ён яшчэ выказваў нейкія досыць сэнсоўныя тэйкі. jednoznacznie ustaloną przyczyną był zamach. W pozostałych przypadkach również zamach pozostaje najbardziej prawdopodobny. Давайте я з самага пачатку буду перакладаць паралельна для вас. Od zakończenia II wojny światowej w katastrofach lotniczych zginęło łącznie 20 przywódców, premierów i prezydentów państw. Ён кажа, што пасля другой сусветнай вайны агулам па ўсім свеце памерла каля 20 розных прэм'ераў, важных палітыкаў розных краінаў у авіакатастрофах. W większości przypadków jednoznacznie ustaloną przyczyną był zamach. У большасці выпадкаў прычынай быў менавіта што замах, то бок забойства. W pozostałych przypadkach również zamach pozostaje najbardziej prawdopodobną hipotezą, na którą wskazują świadkowie i zastanawiające okoliczności. У іншых выпадках гэта таксама хутчэй за ўсё замах, проста мы не можам гэта давесці дакладна, таму што ў нас няма доказаў, але гэта найбольш верагодная гіпотэза. Jedynym przypadkiem gwałtownej śmierci głowy państwa w katastrofie powietrznej, w którym od samego początku w oficjalnym dochodzeniu z góry wykluczono zamach jako przyczynę, jest śmierć prezydenta Polski Lecha Kaczyńskiego. Адзіным выпадкам, які адназначна лічыцца не замахам чамусьці, з'яўляецца смерць Леха Качынскага, польскага прэзідэнта. Ну і разам з ім там дохуя людей jeszcze померло. Który wraz z blisko setką towarzyszących mu osób kaля sotni osobów miał uczestniczyć w uroczystych obchodach rocznicy innej bezprecedensowej zbrodni dokonanej 70 lat wcześniej niedaleko rosyjskiego miasta Smoleńsk. On każe про to, że Kaczyński jechał uszanować pamięć zabitych sałkami polskich oficerów u Katyni. Не трэба перакладаць, вы не хочаце? Вы просто хочаце глядзець тэкст, слухаць як бы тэкст па-польску? Не, я ўсё ж такі буду далей перакладаць, таму што нас могуць глядзець потым у запісе, і далёка не ўсе ведаюць польскую мову. «720 не будет. Гжегош Браун принял ислам. Амальда балах бух боля балаха, балах муха муха балаха. Амальда балах». Чуеце, як б'ецца анус Лукашэнкі разам з народам Венесуэлы?
Частка pierwsza, 10, 4, 10. Это 10 красовика. Cel prezydenckiej podróży Katyń pod Smoleńskiem. Tu w lesie otaczającym podmiejską willę NKWD, zbrodniczej organizacji czasów Stalina, wiosną 1940 roku zamordowano tysiące bezbronnych jeńców wojennych. А ён тут распавядае пра Катынь. У прынцыпе, што гэта было за злачынства у 1940 годзе. Wszyscy byli oficerami Гэта не вельмі важна у сэнсе падрабязным, не вельмі важна падрабязна ведаць пра гэтую падзею, але яна важная ў кантэксце таго, што здарылася ў 2010 годзе. Wojska Polskiego, Бок wziętych сам факт таго, што саўкі расстралялі польскіх афіцэраў, польскіх военнопалонных, do niewoli, Katyniu. kiedy Sowieci то бок пад Смаленскам. razem z Niemcami napadli na Polskę, wspólnie rozpętując II wojnę światową. W lesie katyńskim i innych miejscach kaźni ponad 20 000 polskich oficerów zabijano metodycznie strzałami z broni krótkiej w tył głowy. Podobnych miejsc zbrodni w Rosji Stalina było wiele. Jeszcze przed rozpoczęciem II wojny światowej wymordowano m.in. ponad 100 000 Polaków, wyselekcjonowanych właśnie wedle klucza etnicznego. Ён кажа, што яшчэ перад вайной было забіта каля 100 000 палякаў саўкамі. Po trwającym pół wieku ukrywaniu i negowaniu zbrodni komunistycznych, dopiero od lat 90. Polacy mogą tu publicznie czcić pamięć swoich poległych. Prawda o metodycznym mordowaniu elity narodowej pozostaje jednym z fundamentów polskiej świadomości. Ён кажа пра тое, што там быў мемарыял створаны і палякі могуць шанаваць памяць. Ну, адпаведна да гэтага мемарыялу ляцеў Качынскі з дэлегацыяй. Na uroczystych obchodach 70. rocznicy Бок, так бы мовіць, Катынь памятamy. zbrodni Памятamy. katyńskiej nie mogło zabraknąć prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Podczas gdy na cmentarzu ofiar zbrodni w Lesie Katyńskim trwają przygotowania do mszy świętej, samolot prezydencki ma lądować na oddalonym o kilkanaście kilometrów lotnisku Smoleńsk Północny, po rosyjsku Siewierny. Ён кажа пра тое, што самалёт павінен быў сесці на пасадачную паласу недзе у некалькіх там тысячах кіламетраў. Дарэчы, наколькі я памятаю, гэта была паласа занядбалая, то бок яе спецыяльна адчынілі зноў менавіта для таго, каб там пасадзіць самалёт польскага прэзідэнта. Czy wiecie Państwo, samolot się rozbił. Czyj samolot, orientujecie się? Mówią, że polski samochód przejechał. Słyszeliście przynajmniej. Так, нарэшце мы гэтых палякаў пасадзілі як трэба. Ух, сука. Tak, słyszałem. Хуёва толькі што гэта не адбылося у дзень незалежнасці Расіі ад Польшчы. Co się stało? W 2 słowach. Samolot z ludźmi się rozbił. Czyj samolot? Nie mam pojęcia. З людзьмі, а то былі поляцы. No to nieważne. Słyszał pan? Nie słyszałem. Słyszałem tylko, że się rozbił. Później świadkowie będą podawać sprzeczne relacje o tym, co się właściwie zdarzyło. Jedni będą mówić o głośnym wyciu silników podchodzącej do lądowania w gęstej mgle maszyny, inni wprost przeciwnie, o niepokojącej ciszy. Карацей, розныя сведкі кажуць розную хуйню пра той дзень. Jedni o odgłosie wybuchu i jasnym jak słońce kulistym płomieniu, inni żadnych podobnych efektów nie odnotowali. Хтосьці чуў ці бачыў выбух, хтосьці ніхуя не бачыў. Sprzeczności dotyczą też szeregu innych podstawowych danych, takich jak liczba i typy samolotów, które rankiem tego dnia
pojawiły się nad Smoleńskiem. Штосьці Браўн крамолу тут вяшчае, przecież русцы то браcia. Я ж кажу, гэта быў той час, калі Браўн піліў свае дакументалкі, якія насамрэч вартыя ўвагі. І яны досыць скептычна ставяцца што да Саўкоў, што да Расійскай Федэрацыі. Я думаю, калі б сёння Браўна запыталі, ці ў Смаленску гэта быў замах, ён бы сказаў: ну, proszę państwa, jestem zwykłym obywatelem Eurokołchozu. Proszę nie pytać mnie o takie bzdury kompletne, jak ten zamach tak zwany smoleński. To żaden zamach, tylko Kaczyński się zesrał. No po prostu się zesrał, proszę państwa. Się tak zesrał ten pisior, że nie mógł się powstrzymać i ten samolot wylądował wreszcie na bracką ruską ziemię, czym skrzywdził, moim skromnym zdaniem, tych naszych braci większych. Dziękuję i do widzenia. A poza tym uważam, że Unia Europejska powinna być zniszczona. Ну, Качынскі насамрэч таксама сверхрозум, усё кіраўніцтва, у тым ліку ваеннае, на адным самалёце гэта крынж. Ну, слухай, яны ехалі шанаваць памяць ахвяраў Катыні. Яны не думалі, што гэта ўсё скончыцца, блядь, масавым забойствам польскай эліты. Канешне, з іхняга боку гэта таксама вельмі смелае дапушчэнне было, але ўсё ж такі не думаю, што іх вінаваціць дарэчна. Дарэчы, тут прыйшоў данат, я не бачыў не 40 хвілінаў таму. 1 еўра з паведамленнем: да я пошутил про Фархада, ты чего? Ну прабач, я ж сказаў ужо, я пераблытаў. Я подумал, что ты незадоволены тым, что я не Фархад, что ты хотел бы глядзець Фархада, а прыйшоў на мой стрым. Я выбачаюся, сур'ёзна. Дзякуй за 1 еўра, ты неверагодная, і з наступнага стрыму ты будзеш разбанены. Мне трэба, я думаю, просто меншыя таймачы даваць. Вось, але ты забанены быў толькі на 24 гадзіны. Ты, ну, на наступным стрыме ты будзеш ужо, як бы, не то, што на наступным стрыме, ты на наступны дзень ужо будзеш паўнапраўным чальцом нашай супольнасці. Давайте далей. Ты каментары пачытай пад відосам. Давайте. Апошнія. Nie byłem zwolennikiem pana prezydenta Kaczyńskiego, ale to była nasza głowa państwa. Okej. Szkoda, że tylko 3 części tego filmu. Szkoda mi śmierci polskiej elity narodowej, wszystkich dowódców armii i zwierzchnika sił zbrojnych. W czasach pokoju pytanie, dlaczego wsadzono ich do jednego samolotu. Ну, дарэчы, наконт садзення до аднаго самалёту, хутчэй за ўсё, гэта не яны самі вырашалі. Вось у чаце пісалі наконт таго, што, блядь, усе ў адным самалёце, як можна, уся эліта, вайсковыя. Хутчэй за ўсё, гэта ж не яны вырашалі. Гэта ж самалёт быў не грамадзянскі, гэта быў вайсковы самалёт. На секундачку. То бок, калі вы думаеце, што ехалі не вайсковыя, а звычайныя чыноўнікі, і гэта азначае, што самалёт быў не вайсковы, вы памыляецеся, таму што ён быў вайсковы. Браўн тым фільмам страціў у мне дотыхчасовы шацунак, указаўся ідыётам. Ну, карацей, вось, браўніст выпаўз на сонца пагрэцца. Narracja prowadzona przez Grzegorza Brauna w tym filmie pokazuje olbrzymią sympatię i wspieranie partii PiS. To wszystko, co robi pan Grzegorz, to teatr dla gojów. No właśnie, jeszcze jeden amator Polskiej Narodnej Republiki. Dla mnie od pierwszej minuty, gdy tylko dowiedziałam się o tej potwornej tragedii, była pewność, że to był zamach. O, no właśnie, można to po-normalnemu przeczytać nawet. Mogli nam mydlić oczy pancerną brzozą i innymi bezsensownymi bzdetami, ale nie mnie.
bo to był zamach. Nikt i nic tego nie zmieni. Dziękuję panu Brownowi za arcyciekawy materiał. Ilu jeszcze idiotów takich jak ty zniesie ten biedny naród? Jestem stalinowcem, proszę pani, i jebniętym w głowę starolitwinem. PNR, PRL, wszystko jedno, jestem debilem. Nie, ну насамрэч, 7 каментароў толькі 2 ідыёты апынулася, а ў прынцыпе-то нормально. Я б хацеў паглядзець на якія-небудзь каментары пад афіцыйным відосам, то бок дзе шмат людзей паглядзела, шмат каментароў, абмеркаванне нейкае, таму што выбарка з 7 каментароў не рэпрэзентатыўная, груба кажучы, мякка кажучы. Зняв шкіру з невинного підданого. В смерти Качинського виноват Бандера. Хотел написать самолет, а отрымалося сосолет. Ну, типовый белорус. Типовый ебларусик. Ебларусик. Ой, такие ружовые, щечки мягенькие, ебларусичек. Так бы потрапать себе вось за гэтыя щочки, просто потрасти трошки твою головушку кругленькую. Czy przypuścicie nas do kordonu? Dojdziemy tylko do kordonu i dalej nie pójdziemy. My jesteśmy kordonem. Карацей, не пушчалі журналістаў туды на тэрыторыю. Pierwsze doniesienia o kilku rannych przewiezionych rzekomo do szpitala w Smoleńsku nigdy nie zostaną potwierdzone. Okaże się, że trudno ustalić nawet tak podstawowe fakty jak czas zdarzenia. Карацей, былі праблемы з тым нават, каб усталяваць час падзеі, то бок час, калі самалёт упаў, прытым невядома нават ці паступалі ў шпіталь нейкія целы, таму што пра гэта была інфа. То бок мы не тое, што ведаем, што гэтага дакладна не было, мы не ведаем, што там было. W oficjalnych komunikatach będzie się on zmieniał. Podawana zrazu godzina 8:50. Нагадаю проста, што ўся інфа пра гэтую падзею гэта літаральна перапісаная са словаў афіцыйных расійскіх крыніцаў. 6 czasu warszawskiego. То бок там не было ніякіх польскіх спецыялістаў, не было такіх трэціх асобаў назіральнікаў. Гэта проста русня, якая пізданула нешта, і потым гэтую хуйню перапісалі ў Вікіпедыю. Ну i polskie żurnalisty tak samo jebanute. Potem cofnięto cały kwadrans na 8:41, to znaczy 10:41 czasu moskiewskiego. 10:41 po Moskwie. Ustalania sekwencji zdarzeń było prosto formalnie ustanowione. Formalnie przyjęte, że tragedia odbyła się o 10:41 po Moskwie. Nie ułatwia fakt zmiany czasu z zimowego na letni, która nastąpiła w Rosji akurat poprzedniej nocy. Na lotnisko Smoleńsk-Siewiernej przyjeżdżają ludzie i sprzęt rosyjskiego Ministerstwa do Spraw Wydarzeń Nadzwyczajnych. Rosyjskie służby, m.in. specjalne jednostki antyterrorystyczne, zamykają teren. To бок зноў ж такі звярніце ўвагу, я не ведаю, ці будзем далей пра гэта казаць, але нейкая залупа пад Смаленскам, закінуты аэрапорт, які не працаваў дагэтуль і на які проста упершыню, прызямліўся самалёт, а адразу збегліся усе спецслужбы, карэткі гэтай хуткай дапамогі. Проста паглядзіце, колькі тут людзей. Яны збегліся адразу. W pobliże wraku. Трактор, привез. Як Дорошенко, які мікрафон з сабой заўсёды таскае, па ўсіх палях і лясоў. Так, я не стамлюся выкарыстоўваць Дорошенко як камічнага персанажу, як камічнага персанажа на сваіх стрымах. Што вы мне зробіце?
Na dzień dzisiejszy dysponujemy następującymi informacjami. Około 11 rano przy lądowaniu na lotnisku Smoleńsk-Siewiernej uległ katastrofie samolot Tu-154, na pokładzie którego znajdowało się według wstępnych danych 87 pasażerów i 9 członków załogi. Pośród pasażerów znajdował się 87 пасажираў і 9 асобаў з экіпажу. То бок пілоты і там, не ведаю, якія-небудзь стюардэсы. Ці яны былі, я там не памятаю. prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Lech Kaczyński z małżonką, kilku członków rządu Rzeczpospolitej Polskiej i posłów. Вось гэта быў прэзідэнт, ягоная жонка, некалькі чальцоў ураду i niektórzy deputatów tam byli. Według wstępnych informacji nikt nie przeżył. Nikt nie wyżył. Nie. Пішуць, выбарка з каментароў увогуле не рэпрэзентатыўная, бо ботаў больше за людзей. Я не веру ў ботаў, гэта чарговы купіў. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. О, гэта ж, здаецца... Блядь, як жа яго прозвішча? Карацей, былы міністр замежных справаў, здаецца, які быў кіраўніком другой камісіі па расследаванні смаленскай катастрофы, якога прынята ў польскім мейнстрыме лічыць ебанутым. Miało być zupełnie inaczej. КДБшники могли прийти, но у вас тут все равно место свободное, мабуть, мы тады посядем уже, хули. Або патрыарх Кірыл з дэлегацыяй. Таксама просто, ну, мимо проезжал, так бы мовіць. Выпадкова абсолютно. Wśród uczestników mszy świętej w Lesie Katyńskim jest ambasador Polski w Rosji, Jerzy Bar. Oczekiwał on na lądowanie samolotu prezydenckiego na Siewiernym i jako jeden z pierwszych Polaków widział szczątki samolotu. Jeszcze stamtąd... Посол карацей польскі у Расіі першы павінен быў скантактавацца з прэзідэнтам Польшчы. Ну i pierwszy, kto dowiedział się, jak ja zrozumiał про katastrofę. Natychmiast kontaktował się z Warszawą. Tak, słucham. Dzień dobry, panie ambasadorze, Centrum Operacyjne MSZ z tej strony. Tak. Coś wiemy więcej w tej chwili? No w tej chwili ja stoję, samolot jest całkowicie rozbity. Stoimy w odległości 150 metrów. Nie ma żadnego śladu życia. Ugasili pożar, który był w przedniej części. I to jest wszystko. Pożar był w przedniej części samolotu. Otoczone to jest już przez Straż Pożarną. A czy to jest pewne, że to był ten samolot? Proszę? Czy to jest pewne, że to był ten nasz samolot, czy nie? Nie, no naturalnie, że to jest nasz samolot. Tak. Panie ambasadorze, czy rozmawiał pan z ministrem? Jeszcze nic nie rozmawiałem. Dobrze, proszę bardzo zaczekać moment, dobrze? Przy telefonie spróbuję przełączyć. Numer obecny. Nie róbcie nic, panowie. Podłączcie to, proszę, bo to nie działa. No, zajęty jest niestety telefon u ministra. Tak. Rozmawia najwyraźniej z kimś innym.
Tak. Czyli tak, panowie jesteście, ja podsumuję dobrze, żebym powtórzyć potrafił. Dobrze. Panowie jesteście 150 metrów od samolotu, pożar został ugaszony. Tak, Nie ten widać samolot śladów jest życia. Не całkowicie ведаю, навошта нам зараз гэта паказваюць. Wiecie- Ну, у сэнсе дорожку гукавую, гэтую Ściągnę. сцяжку. Czy to wiadomo, bo nie widać było katastrofę? Myśmy słyszeli tylko, jak przelatywał nad lotniskiem nisko i potem wszyscy samochody zaczęły jechać w tamtym kierunku. Przepraszam, że mam ministra na linii. Dobrze. Panie ministrze, mam ambasadora na linii. Czy mogę przełączyć z drugiego telefonu? To już, rozłączamy się i za chwilę dzwonię. Nie ujawniono nagrania dalszej rozmowy. Jednak zaraz potem minister Sikorski powiadomił brata prezydenta o tym, że wszyscy uczestnicy katastrofy zginęli. Ciekawe, że sam ambasador Barr nie mógł być źródłem, ani nie mógłby potwierdzić takiej informacji, ponieważ, jak zeznał później w prokuraturze, nie oglądał w ogóle przedniej części samolotu i nie mówił o tym, czy ktoś mógł przeżyć. Карацей, наступнай частцы размовы мы не чулі, але адразу пасля гэтага міністр Сікорскі, то бок, ну, той самы міністр, які зараз з'яўляецца міністрам замежных справаў, паведаміў Ярослава Качынскага, цяперашняга кіраўніка партыі ПіС, што ягоны брат памёр разам з усёй дэлегацыяй, хаця сам пасол, які тэлефанаваў міністру Сікорскаму, такой інфармацыяй не валодаў, таму што ён не аглядаў у прынцыпе гэтыя рэшткі самалёту. Nie widział żadnych ciał. Ani ambasador Barr, ani też nikt z Polaków Вось ніхто з палякаў не бачыў ніякіх целаў. nie widział wówczas ciała prezydenta Kaczyńskiego, o którego odnalezieniu moskiewska telewizja powiadomiła dopiero 7 godzin później. А тэлебачанне расійскае паведаміла аб гэтым толькі 7 гадзінаў пасля. 7 гадзінаў пазней. Do tej pory nieznana jest dokładna liczba ofiar. Cyfry cały czas się zmieniają. W miejsce katastrofy nadciągają nowe siły. Прычым па тэлебачанні таксама перадаюць, што дакладныя лічбы ахвяраў няма. Ось. Што вы тут пішаце, бля? Бам-бам-бам-бам. Трэба, як в старі добрі часы, під оршою дати пизди москалям. Виборка з гэта я читав. В нульових Вражки і Польщі були особливі відносини. Документалки з Тисаком тому підтвердження. Там справа не у нульових, там справа у одним польським політику, якого я не хочу називати. Хто зрозумів, той зрозумів. Хто там починав політику ацяплення стосунків з Рашкою. Нахуя то було Пипі? Може він після війни в Грузії вкусив смак крові? Ну, типу, Качинський, ён, па-перше, выступіў супраць расійскай агрэсіі на тэрыторыі Грузіі. Ён быў першым, у прынцыпе, лідарам еўрапейскім, які прыехаў у Грузію і даў там спіч наконт расійскага імперыялізму. Гэта магло не спадабацца Пипі. А другое, што магло не спадабацца Пипі, гэта тое, што прэзідэнт Качынскі, ён усялякім чынам намагаўся не даць сфармаваць Расіі і Нямецчыне нейкі эканамічны альянс. Адпаведна, быў вельмі некарыснай фігурай у міжнароднай палітыцы. Прычынаў, па якіх Пуціну было б выгадна, было б карысна забіць Качынскага, вельмі шмат. У прынцыпе, ПіС сама па сабе партыя досыць антырасійская. Я думаю, усё расійскае кіраўніцтва кляскала б у далоні, калі б у самалёце памерлі б не толькі там некалькі чалавек Качынскага, а, блядь, уся партыя ПіС, яны такі, ну ўсё, наш чалавек у Крамлі цяпер. Дакладней, наш чалавек у прэзідэнцкім палаце Варшавы. У сэнсе, ты не верыш у ботаў, ты ж сам казаў не чытаць твиттер, бо там боты руснявыя, ды гэта факт проста. Я такога не казаў пра ботаў, здаецца. Боты, блядь, утрэц ботаў дохуя расійскіх.
Але так-то, ў прынцыпе, я не люблю аргументум ад ботум, таму што часта, блядь, людзі кажуць, ну гэта бот, ну не мог нармальны беларус гэта напісаць, не мог нармальны расіянін это напісаць, не мог нармальны украінец сказаць, што смерць хахла, ой, блядь, смерць ляхам, слава Бандера, это все боты. Ну ніхуя, дохуя тупых людзей, тупых і агрэсіўных людзей. Гэта як про Лукашенко, цыгана і псіхапата. Карацей, я не хочу паўтарацца. Усе копіумы працуюць аднолькава насамрэч. Służb ratowniczych. Według wstępnych informacji samolot prezydencki podczas lądowania zahaczył skrzydłem o drzewo i rozbił się kilometr od lotniska Smoleńsk-Siewiernej. Teraz śledczy jadą przesłuchiwać nielicznych świadków. Są to pracownicy serwisu samochodowego i stacji benzynowej, które znajdują się obok miejsca katastrofy. Eksperci zaczęli już pracę nad odczytaniem danych z czarnych skrzynek. Powiadomiło o tym Ministerstwo Spraw Nadzwyczajnych. Według Так, эксперты пачалі чытаць даныя з чорных скрынак. Чорныя скрынкі гэта такія, я не ведаю, што гэта фізычна, карацей, гэта хуйня такая, якая змяшчае запісы перамоваў. Я так разумею, гэта нейкая, зноў ж такі, гукавая сцежка, на якой запісаныя ўсе перамовы лётчыкаў, пілотаў з зямлёй, так бы мовіць. Ну і, адпаведна, спецыялісты пачалі гэта даследаваць, але спецыялісты расійскія, польскія спецыялісты ніколі не былі дапушчаныя да чорных скрынак. Z tych danych w katastrofie zginęło 97 osób. Zginęli wszyscy obecni na pokładzie. Мазік, у цябе ёсць якая-небудзь тэорыя змовы, у якую ты верыш? Ну вось, мы зараз аглядаем маю тэорыю змовы, маю рымскую імперыю. W tym prezydent Polski i jego małżonka. Przypomnę, była to nieoficjalna wizyta. W Rosji obowiązuje żałoba narodowa. Poinformował o tym prezydent. Візит быў неафіцыйны, таму што афіцыйны візит быў з прэм'ерам і ягонымі братушкамі, карацей, а прэзідэнт паехаў асобна, таму што на гэтым настаяў спецыяльна расійскі бок. Prezydent Miedwiediew podczas orędzia do polskiego narodu. Drodzy przyjaciele, szanowni obywatele Rzeczpospolitej Polskiej. Ну і Мядзведзеў, карацей, там распавядае свае ахуительныя гісторыі. Найлепей на ўсё гэта глядзець менавіта вось пасля 22-го году, калі ты ведаеш, хто такі Мядзведзеў, блядь, хто такі насамрэч Путін. Вельмі цікава. Przez cały dzień 10 kwietnia nikt ani w moskiewskich, ani w warszawskich mediach nie wspomina nawet o możliwości zamachu. Mimo że ніхто нават не узгадваў пра магчымасць замаху. Przecież oba państwa, i Rosja, i Polska, od lat zaangażowane są w wojnę z międzynarodowym terroryzmem, nikt jakoś nie wyraża zaniepokojenia możliwością wzięcia odwetu. Прычым, ну тут Браўн, карацей, сваю тыповую браўнскую хуйню ўключае, закладаючы, што гэта маглі быць нават не расейцы, а проста нейкія тэрарысты. Таму што і Польшча, і Расія, яны ўключаныя ў міжнародную барацьбу з тэрарыстамі. Przykład przez czeczeńskich czy afgańskich mudżahedinów. Ну, напрыклад, праз чачэнскіх альбо якіх? Możliwością wzięcia odwetu, na przykład przez czeczeńskich czy afgańskich mudżahedinów. Albo Czeczenów, albo Afganów. Wszystkie programy informacyjne zgodnie podają tę samą wersję zdarzeń. Przyczyną katastrofy były złe warunki atmosferyczne, a także brawura i błąd polskiego pilota. Прычыны называліся хуёвыя умовы надвор'я і памылка польскага пілота. Wersja zostanie rozpowszechniona i utrwali się w mediach głównego nurtu na całym świecie. Гэтая версія, яна зробіцца мейнстрымнай на цэлым свеце. Tymczasem w Warszawie dokonała się już zmiana władzy. Nie czekając na urzędowe potwierdzenie wiadomości o zgonie prezydenta Kaczyńskiego, władzę przejął marszałek Sejmu, przyszły prezydent Bronisław Komorowski. Ну і ў Польшчы прэзідэнтам зрабіўся, нават не дачакаўшыся афіцыйнай інфармацыі пра смерць прэзідэнта, зрабіўся маршалак Сойму. Маршалак Сойму — гэта кіраўнік Сойму, гэта па тыпу нашага Шушкевіча, альбо цяперашняга іхняга гэтага
Чажасты, ці як ён там, который былы камуніст. Ну, раней там галоўня быў. Прыкіньце, вось памірае Анджэй Дуда, і прэзідэнтам робіцца Шымон Галоўня. Ну, типу такога адбылося. То бок прэзідэнтам зрабіўся чалавек Камароўскі, якога ў прынцыпе ніхто прэзідэнтам не абіраў. Tym samym partia, z którą jest związany, przejmie na lata całą władzę w Polsce. Адпаведна, партыя, з якой ён звязаны, прыняла ўладу ў Польшчы на цэлыя гады наперад. Таму што ўрад быў ад платформы абыватэльскай і прэзідэнт таксама. Właśnie z centrali tej partii, opozycyjnej wobec tragicznie zmarłego prezydenta, rozesłano 10 kwietnia wiadomość tekstową. Katastrofę spowodowali piloci, którzy zeszli we mgle poniżej 100 metrów. Którzy zesrali się i obsrali cały samolot. Ustalenia pozostaje, kto ich do tego skłonił. Ох, ci pisiory. Карацей, партия выслала текст, блять, да усіх, что... Бля, ну просто самолет сам упал, ёпта, бля. Treść tej wiadomości zdążył ujawnić generał Sławomir Petelicki, którego śmierć 2 lata później prokuratura uzna za samobójczą. Петэліцкі генерал, які абнародаваў гэты тэкст, гэты генерал, як ён сказаў, офіцер. Treść tej wiadomości zdążył ujawnić generał Sławomir Petelicki. Генерал Славамір Петэліцкі абнародаваў гэтую інфу, а потым яго знайшлі, карацей, самазабіўшымся знянацку. Którego śmierć 2 lata później prokuratura uzna za samobójczą. Radziłbym nie szukać jakichś ekstra nadzwyczajnych wytłumaczeń, bo niestety w moim przekonaniu sprawa jest w sposób arcybolesny. No, prosta. З пункту гледжання чалавека, які прыняў пасаду прэзідэнта, справа была абсалютна неверагодна простая. У часе пытаюць, але чого польський уряд слабко відреагував і не вимагав міжнародного розслідування? Часткова па тых прычынах, якія ўжо былі названы, то бок палітычная эліта, якая заняла месца прэзідэнта, яна была проста не зацікаўленая ў гэтым. А па-другое, трэба глядзець наступныя часткі, я так разумею, дакументалкі, таму што пра гэта там хутчэй за ўсё будзе, пра ўсе даследаванні. Ну і я раю глядзець усё ж такі Салоніна у першую чаргу, асабліва тым, хто не ведае польскай мовы, таму што Салонін свае відэа на гэтую тэму здымаў пазней, калі ўжо былі 2 камісіі расследавання, калі была тая самая міжнародная арганізацыя задзейнічаная, якая складалася з рэшкі Казахстану і Беларусі і Азербайджану. Карацей, там вельмі шмат фактараў, менавіта таму я прасіў заданаціць, каб я пра гэта распавядаў падрабязна. Пра гэта можна распавядаць вельмі шмат і вельмі доўга. Я вас адсылаю да тых відосаў, тых матэрыялаў, якія я ўжо пералічыў сёння. Вось, а мы з вами будем завяршаць нашу пасядзелку сённяшнюю. 3 гадзіны стрыму, фактычна. Дзякую усім, хто быў з намі сёння. Дзякую, хто данаціў. Асабліва, вы неверагодныя усе. Вось вам сэрцайка. І верым, можам, пераможам, давайце, ёпты, бля. Вось, дзякую усім, хто пісаў у чат, хто быў з намі не пішучы ў чат. Проста ўсім спячым бізнесменам маё прывітанне. Вы ўсё роўна цудоўныя людзі. Ну і да наступных сустрэчаў. Наступны стрым будзе ў наступны чацвер, я думаю. Хаця я пакуль не ведаю, у мяне проста экзамен будзе ў чацвер. Я не ведаю, якім я буду ў стане пасля гэтага экзамену, але я пастараюся штосьці забабахаць у чацвер. Вось, подписывайтеся на YouTube, на Twitch, на Telegram, на Instagram, на Twitter. Подписывайтесь на Patreon. Ну і здаецца ўсё. Давайте. Усім добрага вечару.